Добрый день, доброй раніцы, вітаю ўсіх. Дайте мне нешта, мне гук падвышае, не ведаю, можа я такі глосны. Добрый дзень, вітаю віншую ўсіх з выхадам Oblivion на ремастра. Вітаю ўсіх, вітаю Вячеславіч. Oblivion, старажытнейшыя скруткі, чацвёртыя падзеі ў асноўным для тых, хто... Я сумняваюся, што хтосьці не чуў пра гэтую серыю, таму што пра Skyrim чулі амаль усе, але калі вы не знаёмы з гульнёй, давайте хутенька. Ёсць серыя ў 5 частак, старажытнейшыя скруткі, расказваюць пра адзін і той жа сусвет і падзеі ў розныя перыяды гэтага сусвета, пра розныя мясціны, то бок гэта кожны раз новая тэрыторыя нейкая. І сюжэты не звязаныя, абсолютна неважна, у якую частку будзеце гуляць, яны не звязаныя, звычайна розніца паміж імі даволі сур'ёзная колькасць гадоў, што не звязваюцца ў агульны сюжэт, як бы. Просто вы, як бы, падзеі магічнага фэнтазійнага сусвету. І Oblivion канкрэтна расказвае, я забыўся, Сирадил, по-моему, называецца гэтая мясцовасць, у меня з галавы вылетае просто назва. Вось. Гэта ў асноўным галоўнае гуляць спойлеры. Вось. Oblivion адбываецца ў імперскай сталіцы, то бок усе правінцыі, яны, усе падзеі, які адбываюцца на розныя правінцыі, напрыклад, Skyrim гэта правінцыя імперіі. Вось. І канкрэтна гэтая частка пра самы цэнтр, самае сэрца гэтай імперіі і будзе пра цмокавых імператараў, карацей, гісторыя. Ну, там свая, карацей, штука. Oblivion 2, так. Ну, зараз маё меркаванне наконт гульні, ну, увогуле наконт Oblivion, а чаму ранейшая серыя, то бок, мне вельмі спадабаўся Morrowind, мне было круто, мне просто выбухнули мозги, што так можна увогуле, а чаму рэальна просто, цэлы сусвет, там, шмат усяго, вельмі фэнтэзійны такі, нават месцамі так іншапланетны нейкі. А тут атрымліваецца такая больш стандартная фэнтэзі Oblivion, такая вось дэфолтная, скажем так. Замкі, траўка зялёненькая, некая, ну, яна не настолькі іншапланетна выглядае, пры гэтым ёсць дэманы, з якімі там змагацца патрэбна, ну, карацей, такая вельмі вайбовая, крутая, карацей. Шмат крутых квестаў і квесты гільдіі крутыя, а потом выходзіць Skyrim і выбухае мозг уже трэці раз. І, карацей, кожны раз, калі выходзіць скруткі, мне зносіць крышу. І гэта вельмі круто, дах мне зносіць, я вельмі умею размаўляць, так? Вось. І кожны раз круто, і кожны раз да халеры багаў, да халеры гульняў праблем, і гэта, падаецца, ўжо фішка Bethesdy, калі вы гуляеце ў гульні Bethesdy, рыхтуйцеся да таго, што нейкія механікі будуць зламаны просто нахрен. Ось, вітаю ўсіх, вітаю мегапазерскі Арыгана, усіх, вітаю яскі гаспадар. Так, усяго толькі пра 19 год пасля першай часткі, ну, прайшло часу. Фішечкай былі жывыя NPC. Ну, яны былі жывей за Morrowind, шчыра. Ну, як бы жывей за Morrowind. Зараз нас уже таким не здзівіць, але нормально. У нас, давайте пачынаць. Складанасць, давайте. Я пакуль стаіць, там по дэфолту выставлялася стандартная, так? Я не ведаю, я жадаю паспрабаваць павышэй, але я памятаю, што яна зламаная ў пачатку капсда, то бок, ну, гуляць на мастары ў пачатку вельмі балюча. Кожны монстр гэта літаральна survival horror, мы там будзем каналізацыю праходзіць невядома колькі. Вось, але я прапаную паспрабаваць мастара, і будзем глядзець, як мяне будуць забіваць 3 гадзіны. Так можа ў 2030 і Skyrim 2 выйдзе. Ну, ты не спяшайся. Skyrim мне блага прадаецца нават без таго, каб яго рэмастарыць. Я шмат часу ў кожнай гульні вытрачвала, але чамусьці яны заўсёды пакідалі нейкае адчуванне самотнасці. Таму што я тады аддавала перавагу партыйным РПГ. Яны, скажем так, пад канец, ну, я не ведаю, у мяне можа няма, але ў пэўны момант яны мяне задзёбваюць. Ведаеце, мне сумна, і я пераключаюся на штосьці яшчэ. Вось. Пры гэтым вау-эфект яны ўмеюць рабіць. У пачатку асабіста яны, там, напрыклад, сцэна з выхадам з каналізацыі, гэта самы круты момант, блін. Мне у сятчатку упечаталася, як ты выходзіш з гэтай каналізацыі, і я ўсё яшчэ памятаю гэты момант. Ёсць адна праблема з ім, у мяне комп не цягнуў Oblivion ні халеры.
Я настолькі не халеры, што ну прыйшлося ну я скрозь боль гуляўся, але пакуль новы комп не набыў, не мог праходзіць Oblivion, калі ён выйшаў. Это было немагчыма. І до конца я прайшоў толькі Oblivion. Я з 3 частак до конца, я ва ўсіх праходзіў шмат дадатковых квестаў і нейкіх там падзей, штосьці рабіў. І, дарэчы, сайт-квесты мне спадабаліся. Гэтай самай гільдыі у Oblivion мне падабаюцца больш, чым у Skyrim. У асабістасці гільдыя вароў. Ну, гэтых злодзеяў. Злачынцаў, не, злодзеяў. Вось, братэрства, чорнае, як яно, чорнае братэрства, я не памятаю, як яно называецца, карацей, асасіны. Я не ўпэўнены, да, яны там 4-я і 5-я частка паміж сабой нешта на адным узроўні. Мне падаецца, там мне падабалася і тая, то прыкладна на адным узроўні. Але гісторыя гільдыі злодзеяў тут у Oblivion ачму ранейшая, просто самая крутая. Увогуле, пра Шэрага Ліса, вось гэтая гісторыя крутая, мне спадабалася. Асасіну я не кожны раз выразала. У сэнсе, ну, просто прыходзіла і выразала іх. Так, давайте пачынаць новую гульню. А то нам яшчэ створыць... чакайце. I was born 87 years ago. For 65 years I've ruled as Tamriel's emperor. But for all these years, I've never been the ruler of my own dreams. I have seen the gates of oblivion, beyond which no waking eye may see. Behold, in darkness, a doom sweeps the land. This is the 27th of last seed, the year of Akatosh, 433. These are the closing days of the third era and the final hours of my life. Є музика. Недосведченные новички у серии думают, что называется Skyrim и чекают на Skyrim 2. Я думаю, что это была проблема, але я думаю, это проблема первых 2 годов Skyrim. Вітаю суполцы, Влад. Я думаю, гэта літаральна праблема першага, ну, типу, чалавек прыйшоў і такі, о, блин, крутая гульня, і гуляецца. Раней ці пазней ён задасца пытаннем, чаму ў галоўным меню яму напісана The Elder Scrolls 5 альбо В, і ён такі, што гэта за прыстаўка такая, чаму яна проста не называецца Skyrim? І потым ён даведваецца, альбо капаецца. Калі ён цікавіцца хоць трошкі нечым па-за межамі Скайрыма, то ён зразумее, што ёсць, карацей, яшчэ гэтае самае. Каточка, не спойлеры. Па-першае, я жадаю проста ўзгадаць як мінімум, якія ўвогуле здольнасці былі у гэтым самым, у кожнай расы. А то я не памятаю, мне цікава. Вось, арганяне. Ну, я не ведаю, я знаёміць вас кожны раз і не буду, бо на халеру, вы, хутчэй за ўсё, гулялі ў гэтую гульню, альбо хаця бы гулялі ў Skyrim. Ну, малаверагодна, што я для вас нешта па расах новае распавяду. Вось, так. Імунітэт да атруты, могуць дышаць пад вадою і добра адчыняюць замкі. Добра. Брэтонцы. Так, магія, прызыванне і магія. Так, цёмныя эльфы.
Так, добра валодаюць зброяй і магіяй разрушэння, разбурэння. І рэзісты да агня і прызыў духа на дапамогу. Дарэчы, нагадую, мы зараз паспрабуем на самой высокай складанасці. Я зараз, можа быць, буду паміраць, калі мне задзеўбе паміраць, я трохі зніжу яе. Сёння будзем за Unreal Engine размаўляць. Я не ведаю, гэта Unreal Engine? У пачатку проста не было гэтага самага, ну, нейкага паказальніка, што гэта Unreal Engine. Я, дарэчы, прыбраў аватар. Ну, так, я прыбраў там, карацей, гэта самае. Я прыбіраў учора, каб паказаць Люцыка, і ось. Дададзім. Яна на 5-м Unreal Engine 5. Ну, окей. Як бы, пакуль не адчуваецца. Шчыра, не вельмі адчуваецца. Я яго не бачу тут. Ну, зноў жа, гэта проста меню. Вітаю, Чпатейта. Вітаю. Так, цёмныя эльфы мы ўжо праглядзелі. Добра, зноў жа, магія, рэзіст да хвароб, слабы да агня, ну і, карацей, розных эфектаў. Добра. Імперцы, дыпламаты і гандляры, барды, карацей. Цяжкая зброя і сацыяльныя розныя здольнасці. Ну, барды, карацей. Каджыт, усё. Ну, у прынцыпе, далей можна не глядзець. Навошта там яшчэ штосьці глядзець, правильно? Інтэлект, хуткія і спрытныя. Ідэальныя воры. Ну, гэта... Як вы разумелі, каб вы разумелі, кожны раз, калі я ствараю сабе гэтага самага, калі я гуляюся у Skyrim альбо у гэтым, у Oblivion, я спрабаваў ствараць, ну, розны раз, неважна, я спрабаваў стварыць розных па тып класы. Ну, то бок, вы ведаеце, як сістэма мацавання працуе, то бок вы як бы не ствараеце сабе ваяра, вы ствараеце проста дэфолтнага нейкага персонажа без здольнасцяў. І потым яны як бы мацуюцца, і тое, што вы робіце больш, чым больш вы штосьці робіце, тым лепей вы ў гэтым. Дык я пачынаў з таго, што я такі задзяўбала мне гуляць за... Ну, я стэлс-экшаны, карацей, гуляю заўсёды. Такі задзяўбала ў гэта гуляць, давайце-ка і зраблю яка сабе орка з 2 сякерамі і, карацей, буду рубіць. Каб вы разумелі, усё роўна я, халера, у стэлс-экшану гуляю. Па-перше, у яго ўсё роўна лук з'явіўся ў пэўны момант, але я доўга гэты момант ацягваў. У выніку ў мяне з нябачнасці выскокваў гіганцкі орк з 2 сякерамі і атрубаў галаву. Ну, вось прыкладна такое. Не вельмі трошкі ў мяне нешта стэлс задаўся. Алхіміка, гісторыя пра алхіміка, гэта маё праходжанне Oblivion. Вось якраз такі за таго персонажа алхіміка я і прайшоў у Oblivion. Ось, я зараз распавяду яшчэ праблему аўталевелінга ў Oblivion, і я не ведаю, яны захавалі гэта альбо не. Акрабатыка. Так, вітаю, суполцы. Кріоксіан. Вітаю. Broken Sword першы атрымлівае D500. Дзякуй вялікі. Пра алхімікаў у вас свая гісторыя, я вам пра аўталевелінг распавяду, я мне падаецца, расказваў вам. Я ўжо скардзіўся, проста я забываюся перарасказаць гэтую гісторыю. Яна даволі важная, таму што аўталевелінг у Oblivion зламаны нахрен. Ну, то бок, я не адзін такі, як я потым даведаўся, хапае людзей, у якіх некаторыя не заўважалі, а некаторыя рэальна мелі такую ж праблему, як і я. Вось, зараз мы пойдзем далей. Хаджыты могуць бачыць у цемры, але гэта за клёнам, па-мойму, робіцца. Ну, як мінімум, гэта за клёнам рабілася, па-мойму, у Моравіндзе, бачыць у цемры. Норды моцныя, рэзіст да холаду і таленавітыя ваяры. Оркі добра браню робяць, добрыя кавалі і ў ярасць могуць упадаць. Рэдгарды валодаюць вялікай колькасці зброі і стылямі брані. Моцная канстытуцыя і супраціў атруце і ядам. Не атруце гэтым. Хваробам і ядам, вось. Дарэчы, ўжо зрабілі ще і пераклад на украінскую, таму калі знойдзецца той, хто захоча і зможа, можна такі ж і на беларускую зрабіць. Ну, ще і пераклад можна, робіцца, ну, крацей. Калі вы жадаеце, вам патрэбна, калі гэта Unreal Engine, то у вас, хутчэй за ўсё, невялікая праблема будзе. Ну, адносна. То бок вам патрэбна будзе толькі знайсці ў самой гульні па асетах.
Пры гэтым зноў жа калі украінская ўжо гатова, можете паглядзець літаральна які асад запакавана канкрэтны тэкст і зрабіць. Праблема з аўтаматычным перакладам вялікай колькасці тэкста шыічная, гэта можа прагучаць проста, але ну па тыпу запіхні ў шыі, так? А як вы апрацуеце вялікую колькасць тэксту? З дыскайлізм прыйшлося павазіцца. Ну, рэальна павазіцца. Зараз у мяне ёсць уже інструменты, якія я сам сабе зрабіў, каб зрабіць апрацаваць вялікую колькасць тэкста. Апрацоўка можа заняць зараз прыкладна суткі. Ну, то бок да дня апрацоўкі шыі, там да халеры тэкста. Ужо адзін чалавек глядзіце, як зрабіць, але там праблема з у. Ну, як звычайна. Шрифты прыйдзецца запакоўваць. Ва ўкраінскую ж прыйдзецца таксама запакоўваць. Свае ж літары ёсць. То бок трэба з шрифтамі разбірацца, як звычайна. Так. Могуць кантраляваць хуткія, спрытныя, добрыя скаўты і злодзеі. Так. Можа камандаваць малымі істотамі. Ну, мы, кажыт, вы бачыце. У нас ёсць на выбар два рэгіёна, якія, па-мойму, ніяк не ўплываюць ні на што. Джунглі і... Дзе тут? Толькі не апісваецца. Па-моему, Анікіна гэта якраз такі каджыты ёсць частка тэрыторыі з джунглямі, частка з... Ну, каджыты, я не памятаю, карацей. Джунглі і, па-моему, пустыня, і ўсё. І вось іх асноўны рэгіён... Блін, я жадаў бы пагуляць у рэгіён каджытаўскі. Пустынны такі, ведаеце, каб такая арабская казка стыль быў. Але, блін, гэта дачакацца, я памру раней. Так, малады халера з ім. Колер, не ведаю навошта. Так, ствараць. Як я казаў, я не вельмі люблю ствараць, так. О, якая. Вы паглядзіце, кіця. Вось. Я не вельмі люблю ствараць персонажаў, таму мы, насамрэч, калі вы думаеце, што мы тут доўга правозімся з гэтым, то хутчэй за ўсё не. Вітаю, віншую, Євгенчик. Віншую, блін, і все віншую. Вітаю. Так, чакаем па новую хвалю срача пра пераклады ў чаце. Дык, калі ласка, срыцеся. За пераклады заўсёды добра пасрацца. Нагадываю, што сёння ў нас яшчэ канец галасавання. Галасаванне скончыцца прыкладна праз гадзіну 40 хвілін. Хутенька давайте пробежимся яшчэ па спісу лідараў. Галасаванне для тых, хто новенькіх сёння даволі шмат, я вельмі шчаслівы вас усіх бачыць. По нашаму галасаванню у нас вы можете абіраць гульні, якія мы гуляем у пятніцу. І абіраць вы можете на працягу, у нас справа зверху ёсць спісачак, вы можете паглядзець. Вы можете закидывать пункты канала, то бок дайсы яны у мяне называюцца, і вы можете закидывать на гэтыя гульні. Вы галасуеце, выбярэце ўзнагароды у чаце. Бярце ўзнагароду, пішыце назву гульні, і яна, колькасць пунктаў, якія вы абралі за ўзнагароду, яны дададуцца на гэтыя вось гульні. І тая гульня, якая апынецца на першым месцы у чацвер, у чацвер, то бок сёння, праз прыкладна 2 гадзіны трошки менш, та і пераможа. Зараз у нас на першым месцы Hollow Knight, на ёй 38 000, на другім месцы Disco Elysium 35 500, з ёй падзяляе месца Elder Kings 2, таксама 35 500, на чацвёртым месцы Baldur's Gate 1 і на пятым месцы Devil May Cry 5. Агулам, калі перамагае гульня, то толькі яна падае ўніз, напрыклад, калі пераможа Hollow Knight, мы будзем працягваць Hollow Knight, яна ўжо перамагала раней, і у Hollow Knight згубіць свае балы і апусціцца ў самы ніз, і потым нашым лідарам лідарам стане Disco Elysium, і далей ужо як хто каго пераможа, карацей. Вось. У выніку ўсё галасаванне не абнуляецца толькі лідар. Вось, дзякуючы гэтаму вы можете галасаваць і прасоўваць сваю гульню на працягу пэўнага часу, не абавязкова, каб у вас былі ўсе пункты на адзін тыдзень, усё у вас у парадку, просто працягваеце прасоўваць гульню. Так, галава, самая галава. Блін, шкада, мне падавалася, былі пресеты, не? Вочы, давайте жоўты. На Transport Tycoon Deluxe 2500 отправляецца, і на Alien Isolation 2500, дзякую вялікі. У нас там, дарэчы, спіс адзін, не наславіцца ўжо, у нас неяк пазіцый даволі шмат. Апошнім часам я глядзеў.
Блин, я не жадаю вот это ўсё змяняць, я толькі можа буду змяняць. Ён нормально выглядае, по-моему. Не хапае, толькі я бы поўсць змяняў бы. А дзе барада гэтая? Можна бараду знізу, вось гэтыя бакенбарды неяк прыбраць? Я не разумею. Дзе, ну, дзе яны схавалі гэта? Тут няма вокладкі, каб прыбраць вось гэтыя. Я не жадаю гэтыя бакенбарды, прыбярыце мне іх. То бок, ну... О, вось круто. Тут нават бакенбарды хаваюцца. Толькі вось гэты бакенбарды я хацеў бы ўсё роўна прыбраць. Ну, так я ў гэтай раздзеле знаходжуся. Бачыш, тут у поўсці ёсць толькі стыль, колер і у колеры, ну, тыпу, у стылі ёсць толькі верхняя частка, то бок бакенбарды... не, вось. Бачыш, я змяняю па тыпу, а бакенбарды не прыбіраюцца. Хоць яны тут і намаляваны месцам больш, ці менш, а насамрэч ні халер не змяняецца. Усё яшчэ гэтыя бакенбарды застаюцца, што я не рабіў. Во, будзем вось такім. Мне падабаецца. Мне падабаецца. Там яшчэ можна нейкія леапёрда сабе зрабіць, так? Ну, няхай у кропачкі будзе. О, асноўны колер. О, ружовы. Не халеры сабе. Фіолетавы. Так, не, давайте штосьці больш такое прызямлёнае. Я б нейкага, можа, такога беленькага зрабіў, шэренькага такого. Во. Глядзіце, які. Во, ідэальна. Пантэрны такі. А паттерн няхай будзе... у нас намаляваны будзе трошки шэренькі такі, трошки беленькія плямачкі будуць. Вось такі. Ну, кайфы. Чакайце-ка. Зараз. Усё парадку. Мой кіцяпанк з ракезам, а я рабіў уже такога. Ну, вядома, не на стрымах. Мне просто бакенбарды, ведаеш, я жадаю іх прыхаваць трохі. Яны мне не падабаюцца. Я жадаю, каб, ну, быў скуласты карацей каджык. Вось. А ён гэта самае, і бакенбарды не знікаюць. І адзіны спосаб, як мне іх прыхаваць, гэта, ну, зрабіць нешта, каб яны так не вылучаліся. З іншага боку, я ўсё равно не буду бачыць свайго персонажа. Як бы глобальнае, тое, што я раблю, гэта херня ўсё. О, даўжыня валасоў. А чаму рэна? Я не памятаю, такое было ў Обливіоне арыгінальным ці не. Ну, даўжыня мне, у прынцыпе, падабаецца. Яна нейкая яшчэ дзіўна ў гэтым выглядае. О, а іракез калі максімальна, як гэта выглядае. Нейкі несур'ёзны іракез. Трэба, каб ён быў, ведаеце, такі канкрэтна здаравенны. Трымаўся яшчэ на проволоце, на дротах. Во, усё, давайте пакідаем так. Што ў нас? Імя. Нельга спецыяльных сімваляў, карацей, кірыліца ідзе нахрен. Раса каджыт. Моц. Можа напужаць ворагаў, бачыць у цемры, высокая сіла, інтэлект, хуткі і спрытны. У сэнсе, імя не можа мець... Вось. У чым праблема? Во, зараз увялося. Капітан Джек меў рабей. Вось мы. Нагадваю, мы гуляем на мастары, то бок самая высокая складанасць, зараз мяне будуць біць. Я спрабаваў мастар, у Обливіоне ён зламаны, вось пакуль ты не выберешся з каналізацыі, вельмі балюча, ты не можаш, ну, зноў жа, ты не можаш абіраць сабе ворагаў, ты не можаш рабіць штосьці, табе патрэбна прайсці скрозь тваю гэтую самую, ну, скрозь пачатковую зону. Я жадаю гэтую расу. Вітаю у суполцы. Што адбылося сёння? Што вы... Я ўсіх віншую, як бы, віншую, што за хера халера сёння. Вітаю у суполцы, сіовнік. Словнік, так? Не. Словнік я неправильно прачытаў. Добра. Нагадваю, гэта мастер. І нам капзда. То есть уже скрайт жадаю, вы разумеете?
Ой, патрындзі мне яшчэ. There's a rat in my cell, Khajiit. A fat, tasty rat. Does the kitty want it? Не. Is the kitty hungry? Ой, нахрен іди. Better take whatever you can get in here, Khajiit. They don't feed the new prisoners. Didn't you know that? First, they starve you. Then, they beat you. Then, if you're lucky, they kill А ён, по-моему, нават з'яўляецца у гэтым самым сюжэце. Потым. Калі мы... Ладно, тут спойлер. Ну, невялікі спойлер, мы калі вяртаемся в гэту турму. Я не ведаю. Звычайна я як бы мы абмяркоўваем і наратыў робім, абмяркоўваем сюжэт, і нават калі я ведаю ўжо сюжэт, я спрабую яго не спойлерыць, але неяк з Аблівіаном я не адчуваю неабходнасці не спойлерыць яго. I know it. What's this prisoner doing here? This cell is supposed to be off limits. Usual mix-up with the watch. Never mind. Get that gate open. Імператор. Stand back, Вельмі prisoner. прыемна. We won't hesitate to kill you if you get in our way. Я просто, я вось тут у куце буду стаять. Описываю для тых, хто... Stay put, prisoner. Good. Let's go. We're not out of this yet. You. I've seen you. Let me see your face. О, мне... One from my dreams. Then the stars were right. And this is the day. Gods give me strength. Коротка па падзеях. Сядзелі сабе у турме, нас за нешта пасадзілі, мы не ведаем чаму. Увогуле, па тыпу, фішка The Elder Scrolls, што пачынаецца заўсёды з вязня нейкага, які вязуць кудысьці, які, ну, па-рознаму крацей. І гісторыя якраз такі заўсёды з вязня і пачынаецца. І тут пачынаецца гісторыя з таго, што сядзелі сабе ў клетцы, сядзелі, і тут раптоўна прыходзяць людзі такія, нават не варта мясцовая, прыходзяць і такія, блин, у гэтую клетку ніхто не павінен нікога быў сажаць, ну, якой мы сядзім. Вось, і прыходзіць сам імператор Уріэль Септім, то бок, то галоўны увогуле тут на ўсей тэрыторыі The Elder Scrolls, не толькі мясцовага Серадзіла, альбо Скайрыма, то бок, па ўсей тэрыторыі ён галоўны. Вось, прыходзіць ён такі, ну, яны такія, блин, за нами нікога не бачна. І ён такі, блин, я цябе ў сваіх марах бачыў. І тут завязваецца, што мы абраны, карацей, як звычайна. Вось. І пачынаецца з гэтага, завязваецца як бы гісторыя. Нас бачыць імператар, і ён увогуле у роліке перад гэтым ён кажа, што гэта апошнія гадзіны майго жыцця, то бок нам ужо вядома, што імператар памрэ. Вось, а мы тут абраны, блізкая каля яго, і вось яна нашая завязка. Я чытаў, што майстар мод гэта ты будзеш атрымліваць у 5 разоў больш шкоды, чым на звычайным узроўні, а твоя шкода будзе 20% ад звычайнаў. Так, упор на марах, ну, вядома. Імператору падабаюцца кісі. Асасіны забілі, напалі на яго сына, і вось на яго далей нападуць. Чаму я... Давай, імператор, пайшлі. Я думаю, што мастер будзе несправядлівы і абсурдны, таму хутчэй за ўсё мы хуценька пераключымся, таму што тым больш у пачатку. Калі ў цябе няма магчымасці нават абраць ворага якога, ну, сваю бойку, скажем так, а табе патрэбна забіць вось канкрэтна гэтага моба без ніякай падрыхтоўкі перад гэтым, то ты будзеш страдаць. Дарэчы, такім чынам у мяне алхімія атрымалася. І такім чынам у мяне атрымалася абсурднае праходжанне. Пра алхімію зараз распавяду. Карацей, гэта не будзе гісторыя аб тым, як зламаць гульню. Я, дарэчы, ніколі не ламаў механіку праз там алхімію плюс зачараванне, вось гэта, тое, што робіцца у Скайрыме. Вось, гэтага я ніколі не рабіў, ні ў воднай гульне, нават даведаўся адносна нядаўна, што так можна. І мне гэта ніколі не было цікава, але як гульня... Ага, эксперт гэта 30 і 60, ну, ачмурана. Вось. У чым зламанасць Аблівіана? У Аблівіане ёсць аўталевелінг ворагаў. То бок, чым больш высокі ў вас узровень, тым больш моцных ворагаў вы сустракаеце. Вось. Гэтыя ворагі пры гэтым яшчэ будуць не проста, ну, проста тыя ж самыя, ведаеце, па тыпу пацук, якога вы за 20 удараў ты можаш толькі забіць. Напалі.
Оп, пакуль яны там размаўляюць, я сабе возьму зброю. Так, інвентар. Катана акавірская. Броня, ну, няма тут такого, алхімія... Ні калеру у мяне няма больш. Катана ж мацней, так? Ну, тут аднолькава пашкоджана, я валодаю. Я не памятаю, як даставаць штосьці. О! Малайчыны. Я вам дапамог. Звяртайцеся. Captain Reno. Давайте абяром гэтых. Зель лячэння. Нагадаю, нам усё гэта спатрэбіцца. Роба нам не спатрэбіцца, пакуль нам патрэбна будзе выжываць неяк. How could they... Што у нас па магіі ўвогуле? Містыцызм, клэйверэнс, гэта хутчэй за ўсё бачанне і вось вока ночы, ілюзія, імунітэт нельга прыбраць. І карацей 30 секунд мы можам бачыць уначы. А чаму рэальна? Не халеры эфекта. be waiting for us here? Don't know, but it's too late to go back now. Don't worry, sire. We will get you out of here. They won't be the Капитана first to забили? underestimate the blades. I'll take point. Let's move. You stay here, prisoner. Don't try to follow us. Остаться тут і не ісці за імі. Окей. Давайте заховаемся. О, блин. Я заховался литерально, когда я отрымал удар от пацука. О, капзда, меня пацуки раскидали просто имкненно. Я заховался литерально перед тем, как они меня начали атаковать. Так. Загружаемся и одразу бежим. Спробую не померти. Так, 2 удара мы отрымали. Это будет бойка не... Ой, не. Ой, без шансов. Не-не-не. Абсурдная ситуация. Меня просто пацуки нахрен... Жесть. Нам капзда. Не, мастер. Я казал, что несправедливо, але я не имел, что настолько несправедливо. Я на шее скотчу, то я не могу их... Я не могу скористаться неким колонной, например, для своей меты. Оп, бляха. Ну все. И тут меня сожрали. Мы меняем складанность. Я ще 2 спроби. Это вельми, ты бачив этих мышей, блин. У сенсі кота з'їли. Ти бачив этих мышей? Я не помером, блин, собаку. А я с собаками не ладжу. Холера. Выпустите меня. Не! Выпустите меня отсюда. Бежим. Оп. Так. Інвентар. Что нам потрібно? Хутенько перапранаемся. Хоть скураная броня. Зель лячэння яшчэ паспеем. У меня зараз з'явіўся лук. Так, спробуем праз лук. Не, почекайте-ка, лук застаўся на трупе. Амаль забили, 2 атаки нанесли. Так, зель лячэння не імгненна применяю. Так, лук, стрелы. Беги! Куды? Яшчэ там пацуки, Не, выпустите меня. Не. Можно меня не зауважить, каля ласка? Ё-моё. Так, у меня хоть что-то засталося? Не, ну мне капзда. Ратуйте. Им пофиг, там просто... Капзда. Просто... Жесть. Пацуки! Не. Жудасная... Ай! Не, вы ведаеце, гэта трошки не цягнецца. Я не ведаю, колькі часу мне патрэбна, каб заваліць іх. Так, складанасць.
Давайте складанасць пакуль на нармальную, таму што як мінімум зараз гэта просто не робіцца. Ну, не робіцца, але яму таго не варта. Мне патрэбна карыстацца такімі нейкімі слабасцямі ворагу. 5 каманд. Там Фрэя за атацку зачапілася. Так, прымяніць. Ну што, зараз вас катанай можна зарубіць увогуле? Ну, вы бачылі, 3 удары і я забіў абодвух. Просто 3 удары і смерць. Гэта сярэдняя складанасць. Мёртвую зону, так, можа быць, і можна было бы, калі бы яны былі, напрыклад, ваярамі, так? А яны скочуць кожны раз. Ты бачыў іх атакі, ён бярэ і просто падскокуе на мяне. Дарэчы, пачакайце-ка, я магію... У мяне ёсць лячэнне, у мяне ёсць магія лячэння. Так. Мне патрэбна... А як магія карыстацца? Я не памятаю. Так. Я зараз шукаю, як магія скарыстацца. А, вось. Усё, на це. І магію ось таку зрабілі. Ну, неблаго. Оп. Ну, ведаеце, на сярэдній неяк нават ужо несур'ёзна. Пасля такога скоку ў складанасці. Ну, блин, реально, 2 удара, и оно просто зникає, а удары пошкодження не наносит. Давайте заховаемся, и я подвышу назад. Только не на максимальную, а на другую. Так, где тут захование? Есть ручное захование, переласка. Я ожидаю заховаться, але звичайним способом. Вот. Новое захование. И зараз складанность робим. Где там она была? Вот это, эксперт. Хотя бы так. Так. Оп. Вас зауважили, не? Уцянься. Ну все, забираю все. Вось гэта. Ну и нехай кіжачок будзе. Нам пакуль усё спатрэбіцца. Так, інвентар. Я свою гісторыю, я думаю, зараз я на лайце вам распавяду сваю гісторыю, а чаму рэальную. Я магу гэта на квік. Так, як на хуткую паставіць? Гульня. А, вось. Шорткаты. На шорткаты давайте зброю. Вось гэтую катану. І на 2 лук будем. Так, працую. Можно хутка переключаться. Я хотел распавесці вам свою гісторыю про... Ну, давайте булавання хай будем. Пакуль можем носить. Хотел вам распавесці свою гісторыю з алхіміяй тут, у гэтай гульне. Не таму, што я там зламаў нешта з ёй. Блин, яшчэ механікі. Узлом. Дарэчы, узлом мне падабаецца больш, чым... Чекайте-ка. Это вверх и просто просунуть, так? Я не памятаю, як гэта працуе. А, вось так. Усё. Узгадаў. Дык вось, моя гісторыя. Ды хаўмэні можна, калі ласка, ўсё? Просто ўсё адразу. Моя гісторыя ў тым, што ёсць сістэма... Блин, яшчэ і гобліны. Ёсць сістэма паляпшэння. Сістэма паляпшэння працуе наступным чынам. Чым больш вы штосьці робіце, тым мацней, тым лепей вы гэта... Тым прасцей вам гэта рабіць. Усё проста, так? Падавалася. Але... Так... Практыкавацца... Не збіраюся законамі карыстацца пакуль. Нахрен ідзе. Я зараз ужо зноў на больш высокай складанасці ожидаю хаця бы з нечаканкі пачаць. Дзе там ён? Пацук, я цябе бачыў. А што такое? Вось, зараз. Пацук. Алло, бляха. Не спрацавала. Оп, трапілі. Оп, нават застрэлілі. Аднаго пацука з 4 стрэл, нормально.
Вось. І сутнасць такая, што чым больш я, это уже повторю 200 разоў. Праблема, якая з'яўляецца, ёсць, вось глядзіце, вы паляпшаецеся за тое, што вы просто штосьці робіце. Просто штосьці робіце, так? І вы таксама паляпшаецеся, ну, паходні, мне хутчэй за ўсё не спатрэбіцца. Вы паляпшаецеся яшчэ за таго, і ворагі становяцца мацней. То бок, чым больш высокі у вас узровень, тым складаней ворагі. І яна не толькі, па тыпу, у гэтым жа месцы вось зараз пацукі, а праз, там, 20 узроўняў тут будуць мінатаўры, напрыклад. Ну, я не ведаю. Што-небудзь тут будзе, свой тып ворагаў нейкі. І ўся гэтая халера, як бы падавалася, ну, як бы лагічна, дзве сістэмы, але яны адна адной перашкаджаюць. І перашкаджаюць вельмі нечаканым спосабам. А ё-моё, яшчэ і зомбі. Яны пакуль паміж сабой разбіраюцца, я... Давай, зомбі, памірай. Ось, напрыклад, ось замест пацукоў будуць толькі зомбі, так? І так з кожнай мясцовасцю, з кожнай рэчу ў гэтай гульні. Вы нешта робіце? Так, зомбі, калі ласка, дай мне ўсё. Як я памыліўся? У чым моя памылка была? Я гуляў на высокай складанасці, магчыма, на максімальнай. Так. Магчыма, на максімальнай. І ворагі былі складаныя. Трэба было неяк выжываць, так? Для таго, каб выжываць, мне прыходзілася збіраць, ну, траву проста. Гэта, ну, грошы ж я зарабіць не магу, мне патрэбна было займацца тым, што будзе бяспечна. Вось, а бяспечна збіраць траву. Збіраеш траву, робіш зеллі сабе, сам сабе, таму што набыць у крамах не можаш, ты не можаш нікога там абысці і набраць шмат золата ніяк. Сам сабе нарабіў, імі карыстаешся, атручваеш сабе зброю, гэта самае, робіш сабе зеллі лячэння, магіі, умацавання і гэтак далей. Ну, там, што наробіш, там, свае сістэмы алхіміі. Вось. Але гэта мацуе вас, так? І вы бачыце ўжо, куды гэта ўсё ідзе, так? У выніку я займаўся пэўным, мне такі, я настолькі паглыбіўся ў сваю гэтае збіранне раслінак, што у выніку у наступны раз, калі я выбраўся з горада, я выхожу з горада, збіраю раслінкі навокал, іду займацца, я нават абраў сабе любімы горад, у якім я алхіміяй займаўся, і навокал збіраў раслінкі. Вось такі ролплей у мяне быў, я па тыпу алхімік. Вот. И мне было весело, а потом стало ни холеры не весело. Я выхожу с города, а у меня захаванні по типу годин 20 может быть только алхіміяй займацца. Я выходжу з города, иду, там мне падабалася просто падарожнічаць з горада ў горад, просто так, ну, на двоих своих. Вось. І тут я там, дзе я сустракаў, у пачатку гульні ты сустракаеш, можа быць, сустрэнеш ваўка, можа быць, калі пашчасціць, ну, там вельмі рэдкі выпадак. Там на собаку больш облезло, больш падобны ён быў. Сустрэнеш ты ваўка, так? Потым праз 10-20 узроўняў ты сустрэнеш там бандыта, альбо некалькі бандытаў. Ну, такое вось прыкладна адбываецца. А я потым сустракаю там, карацей, каралев, там, Атранаха, вось. Нейкія магічныя істоты, пачвары, карацей, жесть нейкая просто. Так, давайте мы просто зарубім яго. Лукам мы так сабе яшчэ карыстаемся. Вось, антранахі розныя, элементалі, гіганцкія пачвары. Я пачынаю рабіць яшчэ больш зелляў, таму што мне патрэбна перажыць гэта неяк. Ну, інакш, каб здам мне, я бы так скончуся. Як з гэтым разбірацца? Я бяру, раблю больш зелляў, і я яшчэ больш мацуюся. Я выходжу з горада, я сустракаю каралёў мінатаўраў, і ўжо па некалькі, там, дзе быў адзін разбойнік, адзін просто чэл-бандыт быў на дарозе. Зараз там 3 караля мінатаўраў. Под кожным нахрен кустом караля мінатаўраў. Чаму я запомню каралей мінатаўраў? Таму што там кожны вораг у мяне ў пэўны момант замяніўся на каралей мінатаўраў. А забіваць іх, каб здаек, складана. Я рабіў зелляў, так, шмат. І я іх шмат выкарыстоўваў, гіганцкай проста колькасці. Ну, па тыпу за одну бойку 40 зелляў, 50 зелляў з'есці не праблема была для мяне. Я пачаў прадаваць зелле, рабіць яшчэ больш зелляў, прадаваць гэтыя зелле, набыў сабе брані і браню пакрыху замяняў. У выніку я зрабіўся амаль незабіваемай машынай просто, у цяжолай броне, просто цяжкая броня гіганцкая. Але і забіваю я амаль аніяк, і ворагі ў мяне ўжо ў гульні такія тоўстыя, што хер там я іх заб'ю. Так, хтосьці ёсць? Таму што я бачу, хтосьці ёсць. А, вось ты. Вітаю.
вучымся страляць з лука. Ну, так сабе у нас пакуль атрымліваецца. Вось. І ў гэтым атрымліваецца, гэта як бы праблема Oblivion. Я не ведаю, яна хутчэй за ўсё захавалася, я сумняваюся, што яны прыбіралі аўталевелінг. Вось. А то я магу сабе ўявіць, як людзі будуць незадаволены, калі яны прыбяруць хоць адзін баг з гэтай гульні. Ось, дарэчы, бачыце, зверху мне... ну там трошкі загароджана галасаваннем, але пакрыху расце. Так, дарэчы, мы пакрыху збіраем сабе жалезную, там, цяжкую броню. Я у яе буду пакрыху пералазіць. Яна цяжкая, і, па-мойму, я буду больш заўважным, так? Я не памятаю, як гэта працуе. Па-мойму, адвагі прадметаў, якія на мне апрануты, залежаць на то, наколькі мяне лёгка заўважыць. По-мойму, просто прамая сувязь. Так. Ну, в прынцыпе, усё. Шчыт. Тут у вас весела, я бачу. Ежа, трохі манетаў. Грошыкі. Грошыкі, ежа. Ось, я бы адсюль ежу не браў, але, ну, як бы... На дарозе, звычайна, ежа не валяецца, правильно? Это ж адзін са спосабаў барацьбы з аўталевелінгам. Спачатку выкручваеш складанасць на максімум, потым кожныя некалькі ўзроўняў яе зніжаеш. Я не вельмі разумею. Ну, у сэнсе, як гэта працуе. О! Малаток здаравенны. Через ўсё я перагруз сабе хутка атрымаю. Знішэнне тройных патрукоў задача для вялікага кота. Ну, гэта ж, блин, дзеля гэтага ўся гульня. Так. Давайте лук. І полезли. Што у нас па планах? Заўтра, як звычайна, гуляем у тое, што абярэце вы. Тое, што у нас пераможа ў галасаванні. О! Краху па краху мы пачынаем усё больш эфектыўна іх забіваць. Альбо я прыдумываю сабе просто. Вітаю. Так, ладно. В ближнім баю гэта працуе не вельмі. Заўтра мы гуляем у тое, што бярэце вы. Спіс лідараў у нас даволі плотненька, першыя 5 пазіцый, адна да адной, таму ёсць верагоднасць, што якая-небудзь любая з гэтых пазіцый можа перамагчы. Калі хтосьці на запасе ў пункты. Галасаванне у нас кончыцца праз гадзінку 10 і 10 хвілін. І у панядзелак мы будзем далей праходзіць, нягледзячы на тое, што мне вельмі хацелася пагуляць у Oblivion, мне вельмі падабаецца гэтая частка. Глядзіце, прыгажусь такая. Загадкава так наперадзе выглядае. Мне вельмі падабаецца Oblivion. Усё ж такі ностальгія гэта ностальгія, але Alan Wake гэта новая гісторыя ўсё ж такі, і мы ўжо набліжаемся па крыху к канцу. І гэта вельмі хочацца паглядзець развязку і як спалучыцца гісторыя Алана Вейка і сагі Андерсон. Цікава, як усё ж такі будзе напісана. Мы, дарэчы, настолькі блізка к канцу, што як мінімум за сагу мы прайшлі да моманта, калі літаральна сказана, вы ідзеце ў канцоўку гульні. А вось за Алана Вейка мы яшчэ да такога не атрымлівалі. Таму я планую у панядзелак канкрэтны кавалак з Алана Вейка прайсці да таго моманту, калі атрымаю сам, і потым ужо пойдзем у як бы канец гульні. Вось. Аўталевелінг на месцы, але яны крыху перабалансавалі пракачку і складанасць ворагаў, але праблемы збольшага захаваліся, так. Таму трэба выкарыстоўваць яды ды заклёны на заклік. Ну добра. Не, ну калі яны хоць трошкі збалансавалі гэта, то у мяне увогуле... Я не ведаю, можа быць і не варта было рамантаваць. Вітаю, Арыёна. Я памятаю, нейкі час гуляў сумленна, потым гульня надакучыла, падкруціў зброю ў рэдактары і шпарка да прайшоў, раскідваючы ўсіх сустрэчна. Не, я гэта сам пакутаваў да самага канца. Разумееце, па сюжэце, там было прыкалдэсна яшчэ момант з гэтым аўталевелінгам у тым, што у мяне пад кожным кустом, карацей, каралі мінатаўраў, так? І такія каралі мінатаўры, я кожны, куст, у мяне каралі мінатаўры, я такі, як вы ж задзяўбалі ўжо, так? У мяне ўжо нейкі там абсурдны ўзровень высокі. Ну і чым больш ты змагаешься ў цяжкай брані, у цябе ж браня таксама мацуецца. Я змагаюся зброю ў мяне, якая-небудзь зброя бліжняга бою. І ў выніку у мяне мацуецца алхімія, проста на нейкі абсурдны ўзровень. Мая цяжкая браня і мая зброя. Я ўжо тады я ўжо перастаў быць па тыпу стелс-экшн гуляць, таму што не хапала мне яшчэ і мацаваць,
блін, стелс, так? Ну стелсом я стелсом я ўсё роўна карыстаўся. У выніку я стаў не нейкім магутным ваяром, а ваяром, якога пад кожным кустом чакаюць шмат каралёў ментаўраў. І ведаеце, у чым абсурдная яшчэ сітуацыя ўзнікла? Я дабіраюся рабіць гільдыю ваяроў. Вось, ну, па тыпу, там, там турнір, по-моему, нешта такое, там арэна была. І ты праходзіш гэтую арэну і змагаешся. Я проста выконваў яе, таму што мне цікава было зрабіць усе гільдыі. Ось. Прыхожу я на арэну і такі, ну, давайте зробім арэну. Я раблю арэну і ў канцы такі. Мы пакажам вам зараз самага злоснага ворага, самага рэдкага. Я такі думаю, блін, зараз нейкая пачвара вылезе, і мне зноў калупаць яе паўгадзіны. Вось. І, карацей, вылазіць пачвара, і гэта кароль мінатаўраў. І такі, рэдкая пачвара. Людзі, вы з горада выходзілі, там за горадам, блин, у вас ужо ад краіны нічога не засталося, і запаланілі каралі мінатаўраў. Я не ведаю, што у вас за монархія такая, але каралі у вас, блин, у іх на кожнаму шагу. Дзеля Блівен нават вынырнула з віру працы. Ну, прыемна, вітаю. Напэўна, тады вартаўнікоў выносіў. Вот вартаўнікоў не памятаю. У сэнсе, вартаўнікоў я не кранаў. Я быў законапаслухмяным грамадзянінам, акрамя гільдыі злодзеяў. Ну і акрамя таго, што я абнёс амаль усе хаты ў імперскай сталіцы. Вось. І я той, хто бясконца... Ведаеце, у гэтым самым, у Морвендзе было сховішча такое, по тыпу банк, там 3 дома было, не памятаю іх назвы, у Вівіке, так? І там 3 багатых дома, і у кожнага з іх ёсць сваё сховішча, я кожнае з гэтых сховішчаў абносіў. І нікога не забіваў. Моя мэта была абнесці, але нікога не забіць. Вось такая прыкладная штука. А на стражу я не нападаў, яны мае сябры. Мы, дарэчы, ўсё яшчэ ў каналізацыі. Мы ўсё яшчэ выбіраемся на святло. Я гуляю на падвышанай складанасці. Мы паспрабавалі самую высокую складанасць, але там было просто першы ж пацук, якога ты сустракаеш, ён забівае мяне за 3 удары, а мне патрэбна ну просто прыкінуць, мне патрэбна 10 удараў 10 на аднаго пацука. Іх такіх 2. І я як не спрабаваў ад іх збегчы, яны ўсё яшчэ на мяне наганялі, так што я вырашыў, што гэта ўсё не маё. Не, трэба хаця бы для пачатку на складанасці паніжэй пагуляць. Ось, каб вы разумелі, так? Лутагоблін просто так не абыду. Я не ведаю, чуеце, не чуеце катоў? Іх кормяць зараз. Узровень персонажа падвышаецца, ворагі робяцца мацнейшымі, гульня складанейшай. Але ты паступова зніжаеш уровень складанасці, спрашчуючы сабе гульню. Унікі ўсё мусіць заставацца плюс-мінус аднолькава. Ну зразумеў, то бок ты просто кантралюеш. Я просто гэта Абливіон трапіў у мой перыяд, калі я быў абсалютна ўпэўнены, што правільна праходзіць гульні толькі на самай высокай складанасці. Ну, по типу, так гульня і задумывалася. Тады быў перыяд, ну, гэта было справядліва, насамрэч, гэта, ну, памылка, але справядлівая памылка, я скажу. Таму што... Ой, адчапіся, гоблін. Дык вось, гэта была памылка, але справядлівая памылка, таму што рэальна тады было шмат казуальных гулін. Гіганцкая проста колькасць, яны былі спрошчаны да немагчымасці месцамі. І хацелася, ведаеце, высокая складанасць была шмат дзе паказвала рэальна ўсе механікі гульні, таму што без гэтых механік, ну, гэтай механікі яны даданы ў гульню, але вы імі не карыстаецеся. І вы імі не карыстаецеся канкрэтна з-за таго, што гульня потым была вельмі спрашчаецца. Так, я занадта падабраў. Давайте, квест абнавіўся. Добра. Халера з ім. Давайте павыкидываем нешта. Я думаю, что мы не будем карыстацца вось гэтым. Так, як тебе выкинуть? О, голы каджит. Левый... Так, вось так. Вось так. Кірасу мы зноў апранем. А дзе вага? 202 з 200. Ну, я зразумеў. Так, па вазе адсартуем. Мне падаецца, праблема ў зброі, хутчэй за ўсё. Тут зброя была, вось, молот гэты. Які каштуе 60, дарэчы. Давайте мы молот, можа, пакінем. Не, ён грашова не вельмі карысны. Ён 2 манеткі за 1 вагу. Гэта, ну, такое сабе.
Вось гэта штука ўвогуле абсурдная, можна тут дакладна выкідваць. Кінжал прыкладна так же па цане. Меч. А не, дарэчы, насамрэч нармальная суадносіна. Вось гэта можна выкінуць. На продаж не пойдзе нормально. Як мінімум, каб была хаця бы 2 монеткі за одну вагу. Вось такое. Будзем так абіраць сабе. Юнацкі максімалізм. Ну, потым зразумеў, што гэта херня і трэба атрымліваць. Трэба, ведаеце, у гульнях няма правільнага спосаба праходзіць гульню. Просто не існуе. Ніводная гульня не існуе правільнага спосаба яе праходзіць. Забейце, і адчапіцеся ад іншых. Спачатку адчапіцеся ад сябе, а потым адчапіцеся ад іншых, так? І што далей, як бы працягваючы гэтую думку, ёсць толькі адзін спосаб правільна прайсці гульню. Атрымаць ад яе асалоду. Калі вы атрымліваеце ад яе асалоду, вы ўсё робіце правільна. Калі вы зрабіце так, каб гульня была прыемна вам. Гуляйце ў яе так, каб прыемна было вам канкрэтна. І калі вам прыемна, вы добра робіце, вы правільна робіце, у першую чаргу. Калі вам падабаецца мін-максіць кожныя мелкія дэталі гульні, аптымізаваць і ламаць гульню, займайцеся гэтым. Вам падабаецца спідраніць гульню і ламаць механікі ў яй зусім нахрен, скокаючы праз сцены. Рабіце гэта. Калі вам падабаецца паглыбляцца ў гісторыю і размаўляць з іншымі персонажамі, альбо проста хадзіць у наваколлі і аглядаць, як NPC проста ходзіць навокал, гэта правільны спосаб праходжання гульні. Ну, по тыпу, пакуль вы атрымліваеце асалоду, вы робіце ўсё правільна. Я вельмі прыгожы каточак, мне вельмі падабаецца. Графоній, так, у меня прадметы разляцеліся. Так, кірунак. Так, гэта я адсюль прыйшоў, і вось сюды мне патрэбна. Тут гоблін быў. Як вы разумееце, зараз усё гэта... Як толькі дабяремся да алхімічнага стола, вы ведаеце, што далей будзе. Опа. Гэта пестик і гэта, як яна забываюся. Ну, карацей, для алхіміка якраз такі штука з'явілася. Я не памятаю, по-моему, алхіміяй можна ж у дарозе займацца, так? Магія. Гэта набор магіі, так? Не, мне падаецца, стол мне ўсё роўна патрэбны, так? Я не паслухаў Говарда. Добра, што гэта гульня ёсць у геймпасе. Я не збіраўся бы яе набываць, мне было бы шкада грошай. Вось. Вітаю, Юры, вітаю. У Сакабан толькі адзін правільны спосаб праходжання. Калі ты... Глядзі. Што ты... Не, памыляешся, Вячеславіч. Калі ты сядзіш на ўзроўні, слухаеш музычку, у некаторых Сакабанах ачамурэнная музычка, анімацыя, і ты не праходзіш узровень, увогуле не атрымліваецца, то ты ўсё правільна... І табе ўсё роўна весела, ўсё добра, ты ўсё правільна робіш. Працягвай. Ты на правільным шляху. Працягвай. О! Гоблін. Ой, слухай. Мне падаецца, гэта кавірская катана просто імба. А, не. Не імба, не халеры. Я думал, я зараз за два удара заб'ю. А што, чаму магія мяне не лечыць амаль? А! Халера. А я захаваўся хоць? Чаму ён такой тоўсты? Раптоўна. Аўтазахаванне адбылося, блін. Вітаю, Борн Сліпі. Халера, я захаваўся... Ну ладно. Будем больш асторожнымі. Нешта ўжо расслабіўся. Дарэчы, наконт. Інвентар. Мне падаецца меч... Шчыт патрэбны нейкі здабыць сабе, так? Я не ўзяў... А, не, у мяне ёсць шчыт. А чаму ён не ўзяўся, калі я пераключаюся так на катану? А, ён там ёсць, я проста яго не бачу. Ён літаральна па-за межамі экрана, так, ён з ніадкуль з'яўляецца. Трэба актыўней ім карыстацца. Давайте трошки катанай пакарыстаемся. Гей, ты. Ты не чакаеш гэтага. Зараз сюрпрыз табе будзе. Давай. Бо мы змагаемся ў вузкіх месцах, а лук усё яшчэ наносіць не шмат пашкоджанняў. Мне прыйдзецца змагацца ў бліжняй бойцы, таму што лукам я не пакарыстаюся ў такіх сітуацыях. Калі мяне зажмуць, то там патрэбна мацаваць і гэта таксама. Так.
Забираем зноў. Нікуды я без грыбоў не пайду. Нагадваю, што катану ў цябе адбяруць пасля забойства імператара. Таму адразу шукай замену, каб не застацца з голай дупай. Ёсць, ёсць. У мяне ёсць кароткі меч. І я планую скокнуць з катаны на меч адразу. Ката носіць. Я не ведаю, чуйна вам, не чуйна, ён там носіцца і крычыць. Бегае і крычыць. Вось, каты нагуляюцца, сёння позна прачнуліся, просто літаральна я амаль перад самым стрымом прачнуўся, нешта заспаўся. Каты былі не пакормленыя, вось іх зараз толькі пакармілі, зараз яны набегаюцца і толькі потым улягуцца адпачываць. Это можа яшчэ ім гадзінку амаль заняць. Так, там быў. Заўважыў. Так, добра. Давайте quick save, усё роўна скарыстаю. Блок зніжае пашкоджанне вельмі моцна. Ну, я так перамагу. Так, удары лепей не пропускать. Давай, удар. Блин, 2 удара, блока 2 удара. Ну и все. Ну и все, легко. Але яны плотныя. Складанасць все ж таки высоковатая. Ён заўзей за каджыта. Ну, мы дадзім рады, ўсё нормально. Галоўнае, насамрэч, вось гэтая высокая складанасць, якая там апошняя, гэта ж жэсць нейкая, абсурдная. Так. Магія лячэння ўвогуле ніякая. Ну, по тыпу там 0. Нам яшчэ вучыцца і вучыцца ёй. Я забыўся. Яшчэ у просто беганне і скакань, бег і скокі, яны ж таксама ўлічваюцца ў ўзроўні. Я правильно памятаю гэтую сістэму, так? Это у Скайрыме прыбралі скокі, каб яны паляпшалі. І бег, так? Правильно. Так. Броня атлетыка. Вось она. Так, як хутка вы бегаеце, плаваеце і ну, спрынтуецеся. Памятаеце, як расказваў пра алхімію? Ты глядзіце, якая справа. Я быў яшчэ тым чэлам, які любіў падарожнічаць на нагах. Я хуткім перасоўваннем не карыстаўся, амаль. Нагадваю, і я бегаў за раслінкамі. То бок алхімік — гэта спосаб вам падняць узровень да абсурднай вышыні, калі вы ні халеры не зможаце зрабіць ворагам. Вось такая халера. Я памятаю, што... Пачакайце, акрабатыка гэта... я яшчэ скакаў па дарозе, таму што мне трошкі часу было сумна, я скакаў. І гэта была звычка яшчэ, гэта была звычка з Моравінда. І ў выніку я скокаў, я паляпшаў сваю акрабатыку, я бегаў далёка, я паляпшаў сваю атлетыку, я збіраў раслінкі, я варыў гэтыя самыя зеллі, я пракрадваўся міма ворагаў, і ў выніку у мяне атрымаўся вельмі незаўважны алхімік, але забіць ворага я не здольны быў просто. Без гуку? У сэнсе без гуку. На Broken Sword 1 направляецца 2500. У сэнсе без гуку. Так, калі у нас праблемы з гукам, кажыце. Не, я бачу, гук ідзе. На Alien Isolation адправляецца 1000. Дзякуй вялікі. Быў гук. Ну, з гукам усё ў парадку. Я чую. Ну, я чую. Я не ведаю, як у вас. У мяне ўсё нормально. Гук добры, ну, ўсё цудоўна. Вітаю, Гоман. Так, атлетыка. Ну, і ў выніку, уявіце сабе, вось гэтага алхіміка, які носіцца, ні халеры нікаго забіць не можа, увогуле бескарысна атрымліваецца персанаж. І як жа я пакутваў? Прыходзілася апранаць самую цяжкую броню, якую толькі магчыма. І, дарэчы, з-за таго, што я пераносіў па тыпу, зноў жа, забойку, па 50 зелляў выпіць, гэта было нармальна, так? Нагадваю, гэта так і было. Мне патрэбна было выжываць, я яшчэ за клёнамі карыстаўся. У выніку я зрабіўся вельмі незабіваемым, таму што доўга гэтым займаўся. Але у той же самы момант я ўсё забіваў на працягу паўгода. Так. Мне падаецца, тут будзе яшчэ хтосьці, так? Ворагі 100% павінна быць. Ну, вось ён не б'ецца з ворагамі сколько ад іх. Так. Ау, а чаму? У сэнсе? Эй! А чаму яна ламаецца? Гульня?
чым праблема? Чаму яна ламаецца? Усё ж нормально. Я... Что за херня? Мне падаецца, гэта баг, это не павінна быць так. Блин, зноў у нас занадта шмат прадметаў. Калі вы чуеце топат на фоне, то гэта каты. Усё яшчэ каты зусім не адпачываюць. Так. Тупоюць там, носяцца. Давайте вось гэта выкінем, і вось яшчэ вагі, у нас вагі да галеры. Броня яшчэ цяжкая. Ну, вось гэта літаральна цяжкая. Якія злодзей, калі замок не могу адчыніць? Ну, я спрабаваў. І зараз эфекты L... Так, вось гэта, по-моему, было, што можна базава... Ну, калі мы адразу ведаем першы элемент, так, эфект. То бок мы ўжо можам нешта з гэтага рабіць, тэарэтычна. Так? Ну так, я магу з'есці і ведаць першы эфект. Я не ведаю, у чым праблема. Вось зараз спрацавала. Халера нейкая была. Вельмі дзіўна. О, чэрап заваляўся. Самы звычайны. Яблыкі. Чэлы там унізе ёсць? Оп. Перамога. Атрымаў, так? Не стой пад пасткай. Эта пастка павінна была быць разгорнута ў іншы бок. Слышиш, чел? Неправильно карыстаўся. Зноў замкі. Ну пачалося зноў. Что такое? Гэта не можа быць не багам. Я не магу гэтаму тлумачэнне знайсці. Узлом таксама патрэбна прапампоўваць. Дык ён прапампоўваецца, але ён спрашчае міні-гульню. То бок, глядзі, вось гэта... гэты замок, ён вельмі просты, так, ён нізкі. Такі крывы рандом. Окей, ладно. Вось зараз працавала. То бок, яна можа зламацца нават калі я правільна міні-гульню раблю. Я уже не памятаю, гэта ж даўно было. Я праходзіў на яе на старце. Калі выйшла першая Обливион? Першая уже пачалося. Ага, то бок, чым больш высокі ў мяне ўзровень, тым менш верагоднасць, што ў мяне зламаюцца адмычка, так? Оп, мяне заўважылі. Ходь сюды. Давай. Берсеркер. Мне прыйдзецца карыстацца гэтым самым. Коты башкаюцца поблизу. Давай. Давай, нападай. Оп. Ёсць. Разобраліся. Нож нахрен нам не патрэбна яго. Шчыт у мяне такі ўжо ёсць. Можете перакачаць, што падабаецца на рост атрыбутаў, гэта не ўплывае. Табе проста пры левелапе дадуць 12 поінтаў, якія раскідаеш як захочаш. Я уже не памятаю трохі гэтую сістэму. Прыляпшаеш, што падабаецца, і потым раскідваеш, так? Окей. Прыкладна, я ўжо падзабываю, як сістэмы працуюць. О, мяне амаль заўважылі. А дзе хто на мяне... Дзе ён? Вось ён. Давайте-ка яму сюрприз зробім. Чуєш? Сюрприз? Давай, хоть сюди. Коты, почекайте-ка. Тут Фрея литерально упала мне на руку. Яны з Люциком просто носились, і зараз. Я нешта натиснув, у мене камера переключилася. Можна, калі ласка, камеру вернуть назад? Мне не вельмі зручно. Я ж не бачу ні халеры.
Хто пам'ятає кнопку? Хто пам'ятає кнопку, на яку вернуться? Так, это не то. Control? Не. Что я натиснул? Нет, этот подшинок долгий. Холера. Колесико уперт? Окей, так, добро. Зрозумел. Ну, Фрея нечто упала. Ну, яна як, яна спрабавала скокнуць на стол, але за задніцу трапнуў брат у гэты момант, я на карце просто распласталася на столе і мне на руку. Ось у гэты момант. І гэта якраз таки на мышцы было. Так. Нас амаль заўважылі. Амаль. Ось літаральна. Яшчэ адзін рух і нас заўважылі. А хто? Вы там пацукоў разводзіце? Усё зразумеў. Дарэчы, зноў жа, з-за таго, што я краўся занадта шмат, а ў горадзе, у імперскім горадзе падняць сабе, блін, гэтую вашу спрытнасць, увогуле не праблема. Ё-моё. Эй, ты! Якая прыгожая анімацыя, а? У заклёна была зараз. Ты увогуле... Ё-моё, вас больш. Так. Яшчэ кто-нибудь ёсць? Я спадзяюся, вас толькі двое. Так, трэба лечыцца. Адчапіся. Да блин! Ау. Так, трэба... Я думаў, што іх тут мала засталося. Так, не халера сабе хайп на гульні, якой 20 гадоў, дарэчы, то быў мой найпершы The Elder Scrolls. Чмурэнні. Ну, я не ведаю, мне вельмі падабаецца Oblivion, мне не падабаецца аўталевелінг, таму што ён зламаў мне праходжанне, але я ўсё роўна гэта адзіны ТС, які я прайшоў. Morrowind мне спадабаўся, ну, як бы быў маёй кропкай увахода ў серыю, я гуляўся ў Morrowind і да халеры гуляўся, але я ніколі яго не скончыў. Oblivion мне гэта сама спадабаўся трошки, ну, я не ведаю, больш, не больш. Ён уражвае, скажем так, ён быў прыгожы, каб здаянкі прыгожы. У Morrowind я гуляўся тады, калі ён быў ужо трошкі састарэлы. Вось, таму эфекты вау быў слабее. Ці планую я яго далей стрыміць? Я вось не ведаю, глядзіце, занадта шмат чаго выходзіць. То бок, ну, значна больш, чым я магу паспяваць праходзіць увогуле, у мяне столькі часу няма. Alan Wake вось зараз праходзіцца, так? Я бы жадаў, можа быць, усё ж такі, ну, у Alan Wake цікава ўсё ж такі звязана там па сусветах. Хацелася, можа быць, запоўніць прабелы. Можа быць. Я не ўпэўнены, што я буду гуляць пасля Alan Wake. Ці буду я праходзіць Oblivion не хутчэй. Oblivion добра пабавіць час, я, можа, часу яго буду стрыміць, але сумняваюся, што мы будзем займацца па тыпу праходжаннем яго. Просто на сваё задавальненне буду запускаць, скажем так. Кідай працу. Ну, блин, куды я працу кіну? Хто мне будзе аплачваць гэта ўсе гульні? Ось. Калі вы будзеце аплачваць, без праблем. Бо ў моры жывуць, а не праходзіць яго. Ну, это так. Карацей, ну, я думаю, што Alan Wake мы пройдзем, і бліжэй да канца я вырашу. Бо, глядзіце, хацелася бы яшчэ паглядзець, літаральна сёння выйшла яшчэ экспедыцыя 33. Там JRPG-шка у Францыі, нешта ў Парыжы, нейкі заразбураны сусвет, там даволі прыгожа выглядае. Я не думаю, што я жадаю яе гуляць, ну, потым прайсці яе. А раз яна ёсць у геймпасе, паглядзець, цудоўна было бы. Таму, можа быць, экспедыцыю 33 мы нейкі тыдзень, можа, пабавім дзесьці пазней, пасля Алана Вейка. Ось, як перапынак перад тым, як узяць якую-небудзь яшчэ гульню. Хутчэй такое прыкладна будзе. Вітаю, Алексей Август. Ось. Контрол ва ўсе дзюры. Ну, контрол неблагая ідэя, таму што пасля Алана Вейка будзе... Мне цікава. Я бы жадаў... Мы фолловер гол выканалі. Віншую нас усіх. Віншую суполку. Так. У нас гэта самае... Ведьма гэтая. Дзесьці там сядзіць. Нам бы выцягнуць гобліна аднаго, каб не змагацца з двума адразу. Я змагу забайціць яго. Дзе там гоблін? Ведьма просто праблема. Бачыце, вось яна там стаіць. А дзе гоблін? Адзін быў. Ну, па тыпу яшчэ адзін дзесьці. Я не бачу. Оп. Мяне заўважыў хто? О, бляха. Вось. Добра, выцягнулі, атрымалася. Хоць сюды гоблін. Зараз...
Вось. І з кантролам... Так, я неяк сканцэнтраваўся на часе і ў выніку прапусціў шмат удараў. А мне нельга. Тут пашкоджанні, дай бажэ, на гэтай складанасці. Добра, што не апошняе. Так, пачакайце-ка. У нас жа есть яшчэ інвентар. П'ем хутенька. Зеле лячэння. Вось. І яшчэ адно. І ў выніку мы ў парадку. Выцягнулі? Добра. Мяса пацука. І вось зараз можна паспрабаваць пазмагацца з гэтай, з шаманкай. Дарэчы, можа быць, можам паспрабаваць просто патрэніраваць лук на ёй. Ідэальна, мне падаецца, яна вораг для гэтага, таму што ў бліжнюю бойку яна не палезе. Грэхка выглядае неблаго. Ну, выглядае увогуле цудоўна. Так, літаральна так, як я памятаю Абливіон, калі я яго гуляў. Вось я гляджу, я нават не думала пра Абливіон 2, але каб яна каштавала $20, пэўна, не атрымалася б. Угу. Ой. А чаму ў сэнсе не трапіла? Вось. Так, законы... Я не разумею, якія законы накладаю на сябе. Вось, ідэальны вораг для трэніроўкі лука. У сэнсе, я ж сказаў, што ты ў бліжні бой не палезеш. Чаму ты лезеш? Ідэальны вораг, бачыце? Праблема толькі, калі наперадзе ёсць хтосьці яшчэ. Ау, трапіла. Оу. Лёгка. Так, посох. Не ўцягнем мы яго. Рубіны, стрэлы... О, камень душы. Не памятаю, якім карыстацца, але памятаю, што вельмі важная штука. Вельмі карысна, таму што без прызыву, по-моему... Не, зачараванне без іх жа не працуе, правильно? Іх так же сама ў Скайрыме. Калі я правильно памятаю, я не памятаю, насамрэч. Так, трэба пазбавіцца ад чагосьці. У нас зноў шмат усяго. Мы на 5 перагруз у нас. Давайте молот гэта ўсё ж такі выкінем. Грошыкі грошыкамі, а вось так-то шкада. Вось. Просто да халеры важыць. У Скайрыме так было. Ну, у Скайрыме памятаю, але зноў жа, у Скайрыме я, хутчэй за ўсё, па колькасці гадзін у Скайрым я гуляў больш, чым у Абливіон. Але нават не памятаю. Ну, карці, у мяне блытаюцца веды. У мяне Моровинд, ведаеце, сістэма пракачкі, я нават не магу сказаць, у чым розніца сістэм пракачкі Моровинда, Абливіона і Скайрыма. Яны ўсе перамяшаліся ў галаве. І ў выніку, я нават калі ў Скайрым гуляю, такі, мне падавалася, яно па-іншаму працуе. Ось, гуляю Абливіон, і мне падалося, яно па-іншаму працуе, там у Моровинд тое ж самае. Ось. І яны ўсе падобныя, ідэя, філасофія адна і тая ж, але нюансы свае ёсць. Так, это ўсё забіраем. Мол для ремонту. Мне падаецца, ён ні халеры не для ремонту, так? Давайте возьмем один такі, няхай будзе. Гэта ўсё ж такі ён... Можна ім карыстацца, ён ўсё ж такі ремонтуе. На Broken Sword 1 отправляется 500. Нагадываю, что прыкладна праз 40 хвілін у нас скончваецца галасаванне. І такім чынам мы вызначаем... О, пацукі. Давайте на іх патрэніруем лук. У нас скончваецца галасаванне праз 40 хвілін, і мы вызначаем, во што мы будзем гуляць заўтра. Пацук? Вы гэта бачылі? Окей, я боюся до яго падыходзіць, ён зараз ажыве і нападзе на мяне, не? Ты мёртвым прыкідваешся, так? Ён актор, пацук актор, ведаеце, жадаў паказаць, як он памірае, такі лампку да ілба прыставіў, такі, не, я паміраю. Так, пацук, аддавай мае стрэлы. Шалёна быў, ну. Абажраўся грыбоў мясцовых. Так, выхад павінен быць вось тут, так? У нас мапа ёсць увогуле? Мапы мясцовасці няма, так? Альбо ёсць такая штука, не? Мне падавалася, існуе у гульне па тыпу міні-мапа канкрэтна вось падзямелля, скажем так.
Але мне, можа, я придумаю зараз. Философия Скайрима. Ты обраны, иди перни галоўному цмоку ў рот. Ты, блин, літаральна опісаў любую частку The Elder Scrolls, ты абраны ў кожным выпадку. Ты абраны, і ты павінен, ну, у нашым выпадку, пёрнуць галоўнаму дэману ў рот. Ну, нешта такое. І мы зараз праз пячоры гэта вяртаемся ў каналізацыю. Да. Мы ўсё яшчэ не выбраліся на паверхню, то бок мы пролог праходзім. Я памятаю, была цікавая даволі сістэма, вельмі крутая для новенькіх у Обливіоне. Калі ты праходзіш вось гэты пролог з імператарам і выбіраешся на вуліцу, табе кажуць такі: глядзі, мы паназіралі, як ты гуляеш, і мы рэкамендуем табе вось гэтае, ну, ты па тыпу ты так гуляеш, абяры вось гэта сабе. Калі жадаеш, ты можаш ну, оп, я чую гэтых чалоў з імператарам. Хлопцы. Асасіны уже разобраліся без мяне. Рулу маю дай. Не кранаце мяне. Я свой. Слухайте імператора. Слухайте імператора. Імператор правду кажа. Я абраны. They cannot understand why I trust you. They've not seen what I've seen. How can I explain? Listen, you know the Nine, how they guide our fates with an invisible hand. Была у 2006 у 25 мінімапы няма. Ці ёсць, але я не знайшоў. Ага, окей, павінна быць. Ну вось, гэта, ведаеце, я літаральна, моя памяць з 2006-2007 года. Я па тыпу нейк такі розум нешта мне падказвае, але гэта можа быць неправда, я мог сам сабе прыдумаць проста. Это трошкі занадта даўно было. Так. У меня не вельмі добра справы з багамі. I've served the Nine all my days, and I chart my course by the cycles of the heavens. The skies are marked with numberless sparks, each a fire, and every one a sign. I know these stars well, and I wonder which sign marked your birth. Забыўся, у нас же знак. Знакі ж яны з кожнай... По-моему, у Скайріме самая, ну, такая... Можна абіраць знакі свае па тыпу зорны знак свой, так? Пры якім ты нарадзіўся. У Моравіндзе ён быў зафіксаваны, тут ён таксама зафіксаваны, гэта па тыпу дадатково яшчэ ваш оріджин, скажем так, вашага персонажа, як бы карысна для пэўнага білда. Але у гэтым самым, у Скайріме ён змяняецца як пачаткі, то бок вы просто падыходзіце да манумента і змяняеце яго. І пачатку вам даецца 3, а потым вы абіраеце сабе нейкі пэўны. Вось. Я вось думаю, мне падаецца, у Обливіоне можна было, калі ў Моравіндзе нельга іх змяняць увогуле ніколі, то у Обливіоне можна было, по-моему, змяняць яго. Просто ты павінен нешта зрабіць. Ну, па тыпу, гэта не так-то проста, не настолькі проста, як у Скайріме. Выправце мяне, калі я не памыляюся. Гэта зараз я... Зноў жа, я мог нагалюцыніраваць гэта проста, таму што у мяне блытаюцца ўсе гульні. Нельга наколькі там. Так. Я могу напрыдумваць канкрэтна з гэтай серыяй, з-за таго, што гульні падобныя, і ў мяне ва ўсіх прыкладна аднолькавыя ўспаміны, сістэмы гэтай нюансы, яны блытаюцца паміж сабой заўсёды. Ну, ось, я кожны раз, я адзіна толькі ў Скайріме запомню, што камяні, таму што ты не абіраеш сабе, я такі трошкі расчараваўся, але ў той жа момант такі, ну, ў прынцыпе, вось зараз ты жадаеш так гуляць, а потым вось так, ну, як бы. Чэмпіён Серадзіла абраны не на такім узроўні, як Давакін, ён абраны імператарам, а Давакіна акатошам, ну, карацей так, Давакін абраны. Нешта за знакамі DLC было. Дарэчы, пра DLC у нас ёсць гаворка. Я так і не прайшоў DLC на гэта сама, на Обливіон, я не гуляў у іх. У мяне яны нават набыты, як бы, я так і не знайшоў у сябе сілы прайсці іх. Я набыў іх значна, дзесьці ў 15-м годзе я набыў гэтыя па зніжцы, дзесьці гэтыя DLC-шкі, але так і не прайшоў. Так, хуткасць. Мы рухаемся хутчэй, нахрен не патрэбна. Каб я пераносіў больш за каня, было б цудоўна. Ваяр.
Узмацняе трываласць і моц. Маг дае больш магіі. Вор спрытнасць. Тень дае небачнасць на 60 секунд. І можна выкарыстаць один раз за дзень. Ну, такое сабе. Вежа. Ёсць, даецца заклён на адчыненне замкоў один раз у дзень. І 55% пашкоджання на працягу 120 секунд вяртаецца ў ворага. Можна выкарыстаць один раз у дзень. Даволі цікавая штука ад ранах. Вельмі змяняе геймплей знак. Вы не можете регенераваць магію, калі вы абярэце яго. Але вы можете паглынаць магію, якой вас атакавалі. Падвышае магію на запас магіі на 150. 50% шанец, што вы просто паглынеце заклён, па які вам гэты самай, ну, вам нанеслі. Але пры гэтым вы не можете регенераваць магію ўвогуле. Вельмі карысна, насамрэч у Абливіяне даволі круты знак. Канкрэтна ў Абливіяне. Таму што даволі шмат у сярэдзіне там у канцы гульні шмат ворагаў, якія шпуляюцца заклёнамі, і вы калі ваяр нейкі гатовы просто прыняць у сябе ў твар атаку, то вы можете спакойненька просто перці на ворага і лёгка яго разнясеце. Ну, таму што вы частку заклёну вы просто ігнаруеце. Тут былі і знакі народжання, і стаячыя камяні. Ага. Окей. Рытуал. Могуць палячыць сябе і прымусіць андедаў збегчы. Паслаўлёнае слова. Убегаюць ад вас на працягу 30 секунд. Можна выкарыстоўваць некалькі разоў у дзень па 40 магіі за каст. Падарунак мары. 200 поінтаў здароўя можна раз у дзень выкарыстаць. Ну, такое сабе. Лорд. Узровень брані падвышаецца на 15 ад шчыта і рэзіст да магіі на 15%. Добра. Ледзі. Воля падвышаецца і трываласць. Ловер. Каханая, не ведаю. Паралізуе цель на 10 секунд і зніжае стомленасць на 120 поінтаў. Можна выкарыстаць раз у дзень. Я бы ўзяў нешта без заклёнаў, нешта пасіўнае. Мне вельмі падабаецца карыстацца гэтымі знакамі заўсёды. Я забываюся на іх. Вось. І тым больш, што карыстанне один раз у дзень мне патрэбна, каб яно было вельмі моцнае, зноў жа. З тым, як я гуляю зараз, мне вельмі важна, каб яно было вось канкрэтна моцнае. Заклён змея. 3 пункта пашкоджання на 20 секунд і лечыць, ну, такое. Лечыць атруту, 90 пунктаў диспела і пашкоджанне стомленасці кастару. Ну, такое сабе, сам сябе труць, каб атрымаць бонусы. Давайте базовые нейкія, альбо ваяр, альбо вор, ну, злодзей. Давайте злодзея. Ну, спасибо. Я кажу, ад ранах яшчэ круты, насамрэч. Але гэта калі ты можаш, ну, ты не рэгенеруеш магію, табе патрэбна з зеллямі бегаць. Алхіміку нармальна, увогуле без праблем. Ось. Я думаю, з нашим стылем удача. Давайте вора просто возьмем. Злодзей будзе. The signs I read show the end of my path. My death, a necessary end, will come when it will come. Your stars are not mine. Today the thief shall guide your steps on the road to destiny. My dreams grant me no opinions of success. Their compass ventures not beyond the doors of death. But in your face I behold the sun's companion. The dawn of Akatosh's bright glory may banish the coming darkness. Агульны сюжэт, так? Імператор прадбачыць амаль усё, што будзе ў будучыні, але звязанае з яго жыццём. І ён ведае, што ён сёння памрэ. Нягледзячы на тое, што яго вось гэтыя людзі з клінкоў, яны спрабуюць выратаваць імператара, ён ведае, што ён сёння памрэ. Літаральна ён ведае, што зараз вось мой час настае ўжо. Вось. І ён не ведае, што нічога ён змяніць не можа, абсалютна. І ён кажа, што мы па тыпу важныя ў гісторыі будучыні, па тыпу ты вельмі важная персона, і я бачу ў цябе ў сваіх марах.
No Ось конкретно trophies твій nor твар. triumphs precede me, but I have lived well, and my ghost shall rest easy. Men are but flesh and blood. They know their doom, but not the hour. In Вялізны this онлайн у дзень. Я I am скажу, у дзень blessed увогуле to даволі see моцны the онлайн hour of заўсёды. my death. Ну, ён падвысіўся з таго, як я пераехаў з вечара на дзень, онлайн вырас. Ну, такі сярэдні онлайн, скажем так. I go to my grave, a tongue shriller than all the music calls me. You shall follow me yet for a while. Then we must part. Гэта не наўмысна атрымалася, таму што пераехаць мне на дзень усё роўна было патрэбна з-за працы, але вось такі эфект яшчэ дадатковы. You may as well make yourself Я useful. тады яшчэ казаў, што хутчэй за ўсё, ну, што плюс-мінус застанецца як і ёсць, ну, як увечары, проста зменіцца аўдыторыя, ну, часткова зменіцца аўдыторыя, таму што, зразумела, не ўсе могуць прыходзіць на стрымы ўвечары, ну, наадварот, тыпу, тыя, хто маглі прыходзіць увечары, яны не могуць прыходзіць удзень, а тыя, хто прыходзіць удзень, не маглі прыходзіць увечары. У выніку, як бы, вельмі па-свойму, яно вельмі плаваючая такая штука. Мая аўдыторыя гультаі. Ну, трошки ёсць, так. Мы ўсе тут трошки гультаі сабраліся. Але ж увечары у нас больш часу, а зараз праца. Ну, глядзі, я не супраць... Я лічу, стрымы ўвогуле самае цудоўна глядзець на фоне. Я такі глядач, якраз такі стрымоў на фоне. Ты паставіў сабе і сядзіш там, колупаешся нешта. Прапускаеш, можа быць, цэлая паўгадзіны, можа быць, падзей, але... Галоўнае, каб было, ты заўсёды мог ускочыць назад і такі, ну я разумею, што адбываецца, вось прыкладна такое. Я ў такім стылі і раблю. На фоне працы стрым вельмі нармальна заходзіць. Вось, на фоне працы. Калі у вас ёсць такая магчымасць, зразумела, калі ты, там, не ведаю, чалавек, які якраз такі тебе патрэбна сканцэнтравацца, альбо ты працуеш рукамі і там, не ведаю, ну, карацей, на заводзе ты не будзеш на фоне глядзець. Вось, на перапынках будзеш глядзець. Вось. Так, добра. Клінкі, няхай раскажа. Насамрэч, я гэта ўсё ведаю. Якая, карацей, праблема? Ёсць клінкі, гэта група, асабістая група аховы імператара. То бок, гэта супер салдаты, карацей, самыя лепшыя з найлепшых. Яны крыху згадваюцца ў Скайрыме, адзін там чалавек з клінкоў ёсць, але Скайрым падзеі праз шмат гадоў пасля падзеі вось гэтых, то бок там 100, 200 гадоў, 300, не памятаю. Unreal Tournament патрабляе 500, дзякуй вялікі. Дарэчы, у нас ўсё набліжаецца бліжэй у нас галасаванне, канец галасавання, застаецца паўгадзінкі. Можна і працаваць і стрым глядзець. Так. Не, я нават калі працую і на фон ставлю стрым, я магу сканцэнтравацца на працы, альбо, ну, калі патрэбна канцэнтрацыя, то я ўвогуле выключаю стрым. Калі канцэнтрацыя не вельмі патрэбна, я магу слухаць на фоне і час ад часу зазіраць па тыпу, што адбываецца. Вось такое. Але па-рознаму бывае. Так яны кудысьці ўніз пайшлі. Я ўпэўнены, тут атака будзе. Вось там чакае ўжо. Сябры. Watch your back, Boris. Protect the Emperor. Я астралог просто ад бога. Не! Ты, ачапіся ад імператора. Чуеш? А уявіце сабе, карацей, каб гульня была разлічана, што ёсць такі варыянт падзей, у якіх ты ратуеш усё ж такі імператара, не гледзячы ні на што, і, ну, на тое, што гэта па тыпу матэматычна немагчыма ў гульне. Вось, гэта ўсё роўна можа адбыцца, і ты такі малайчынка выратаваў імператара, і імператар такі, ну, сёння не памру. Так, я перед тым, як за імі пабягу, зазірнуць хутенька тут. Ну, тут не халеры. І гульня скончылась такая. Ну, ў прынцыпе, не, далей падзеі ўсё роўна, якія падзеі не былі, далей як бы уварванне, ну... Тут ёсць такі нюанс, што як бы смерць імператара, насамрэч, для гісторыі не зусім абавязковая, наколькі памятаю. То бок ён там можа і не памерці, але галоўнае трошкі ў іншым, карацей, штука. Я зараз
Каб я не схлусіў, по-моему, у кулоне вось які яго на шыі, вось у гэтым уся гісторыя. І вось ён суперважны. Але ён запускае падзеі для нашага галоўнага героя. Ну, ён павінен аднесці гэты медальён туды, кудысьці там да клінкоў, по-моему. What about that side passage back there? Worth a try. Let's go. Яны закрылі праход галоўны, праз які напланавалі прайсці, і зараз у бакавую увядуць у нас у пастку далей. Набегаліся, атлетыка вырасла. Хлопцы, ідзем. They're behind us. Wait here, sire. У нас што там, бойка офісных гультаёў і хатніх гультаёў пачалася? Your life. Open Вы там цішэй, цішэй. Імператор, я цябе бараню. That's not smart. Watch your back for us. Take the amulet, give it to Joffrey. He alone knows where to find my last son. Апошняга сына майго знайсці. Close Добра. shut the jaws. А, там з сынам імператора, карацей. Оп, з'яўляецца і забівае імператора. Паразмаўлялі. You chose a bad day. І ведаеце, у чым прыкалдэс яшчэ? У Аблівіяне можна было, ну, арыгінальнымі, не ведаю, як зараз, можна было клінкоў раптоўна, ну, не забіць, а нашкодзіць. Talos save us. І в итоге яны разлаваліся, у мяне было одно праходжанне, я такі пачынаю гульню, і гэта было ўжо не першы старт маёй гульні, я веру, як яна павінна быць. І я раптоўна проста выпадкова атакаваў пар з клінка, і клінок такі: "А, ты наш вораг", і карці, у цябе гульня скончваецца на тым, што проста цябе ахоўнікі імператара забіваюць. We failed. I failed. The Blades are sworn to protect the Emperor. Now he and all his heirs are dead. The amulet. Where's the amulet of kings? It wasn't on the Emperor's body. Strange. He saw something in you. Trusted you. They say it's the dragon blood that flows through the veins of every septim. They see more than lesser men. The amulet of kings is a А може ми самі забіць імператора? Я думаю, можна. Most people think of the red dragon crown. Ну, but так, that's не, почекайте, у яго конкретно якраз таки атакувати його не тримається, по-моєму, спробував в оригінальному Обливіоні. Він не забиваємо просто. До сюжетного моменту. For a reason. Did he say why? Joffrey? He said that? Why? Nothing I ever heard about. But Joffrey would be the one to know. He's the Grand Master of my order. Джофрі, до якого нас відправили у імператор, гэта лідер ордена клинков. Чому імператор не скористав шитумом, ён жа цмока народжений? Не, у яго ёсць кроў цмокаў, але ён не цмока народжены. First, you need to get out of here. Through that door must be the entrance to the sewers, past the locked gate. That's where we were heading. It's a secret way out of the Imperial City. Or it was supposed to be secret. Here, you'll need this key for the last door into the sewers. There are rats and goblins down there. But from what I've seen of you, I'm guessing you're an experienced... Я пачаў праходзіць Обливіон і закінуў. Арыгінальны альбо гэты? Так, абіраем свой клас, і нам дадуць асноўныя здольнасці. Гэтага я не памятаю шчыра. Так, бойка, ваяр, варвар, рыцар. Так, а не, гэты, крусейдер, як он? Крыжак. Вітаю у супалцы Сікойс. Так, рыцар, лучнік, нам рэкамендуюць лучніка, так? Ці жадаю я быць ручнікам гэтым? Не думаю. Я гляджу і такі, скаут. Рога. Цивилизация. Блин. Розные персонажи на стелс. Ассасин-монах. Ё-моё. Так, Пилигрим и Бард. Ну что, Барда робим? Арыгінальным калісьці. Увогуле скажу, у прынцыпе, у Обливіана месцамі ён задзёўбваў. Ну, ён шчыра задзёўбваў. Я зноў жа кажу, як чалавек, які яго прайшоў, і якога праблем былі з аўталевелінгам, але так з любой гульнёй Бесезды, любым фалаутам, ну там, любым, не любым, трэцім-чацвёртым фалаутам, тая ж самая праблема можа быць проста самотна. Просто самотна. Уже Грэля Барта выпал. Ну что, давайте, все коты барды.
Пашлі ўсіх. Ну, каб можна было рамансіць, такога ж няма. Ну, просто няма ў гульні. Просто адсутнічае такая магчымасць. Кастомны клас. Давайте кастомны клас. Не-не, давайте карацей кастомны клас зробім. Я жадаю сваё. Бойка альбо стелс. Што нам дае? Давайте стелс. Давайте стелс. Я думаю, стелс. Атрибуты. Атрибуты у нас будуць спрытнасць. Хуткасць я не жадаю. Трываласць. Во, каб людям падабаліся. Удача. Дайте-ка одну штуку проверу. Спрабую зразумець, дзе мои коты. Халера ведае, дзе. Яны ў іншым пакоі. Добра. Раз яны ў іншым пакоі, то пакуль не будзе вам камеры на коту. Не атрымаецца. Так. Спрытнасць і харызма будзе наша. Але, блин, наколькі памятаю, харызма ж аніякая ў Обливіяне. Ну, яна літаральна просто кошты. Там можна нейкая сістэма по тыпу дамовы ёсць, але глобальна у гульне яна не адчыняе нічога. Гэта вам не Baldur's Gate далёка. Вось, на жаль. Пры гэтым Baldur's Gate я маю на увазе толькі трэці, потому што першыя два таксама бард ты ні халеры не можаш з гэтым зрабіць, абсолютно бескарысны клас. Так. Інтэлект не... Трываласць. У нашым выпадку давайте трываласць возьмем. Максімальны запас здароўя і рэгенерацыя здароўя па-за межамі бойкі. Кошты ўплываюць. А кошты мне як бы... Нішто не Baldur's Gate 3, акрамя Baldur's Gate 3. Так, яго ўвогуле патрэбна ў сваю па тыпу. Ты не кажаш Baldur's Gate? Мне падаецца, зараз ужо, калі казаць Baldur's Gate, то ўсе маюць на увазе трэці, так? То бок я не думаю, што людзі маюць на увазе першы альбо другі. Не таму, што першы альбо другі там дрэнныя. Не, з імі ўсё ў парадку. Просто што да Baldur's Gate вельмі далёка усім. Усім. Літаральна. Складана ўявіць, каб бы нешта перабіла. Так, спецыялізацыя на бойцы. Нам спатрэбіцца, я думаю, марксман для стральбы з лукаў, так? Нам спатрэбіцца падкрадванне, магчымасць узламваць замкі, вось гэта мой базовый набор мой. Мне больш нічога не патрэбна. Пераканаванне... гэта дадатковы 20 узроўняў бонуса. І яны падвышаюцца просто хутчэй. Добра. Давайте возьмем алхімію. У нас будзе алхімік. Нікуды вы не падзенецеся ад гэтага. Можна ўзяць яшчэ ілюзію, каб ствараць там розныя эфекты, па тыпу станецца небачным, вось гэта ўсё, па-мойму, так? Але я чуў меркаванне, што Baldur's Gate 3 не зусім Baldur's Gate. Гэта правільнае меркаванне, таму што ён не першы і другі Baldur's Gate, але ёсць у гэтага меркавання адна вялікая праблема. Baldur's Gate 1 і 2 рабіліся на базе старога выдання D&D, не памятаю, якое оно там было, другое, трэцяе, па-мойму. Вось, другое, па-мойму, другое выданне D&D было яшчэ. Зараз бягучае выданне D&D, 5-е, так? І у выніку атрымліваецца Baldur's Gate першы, другі зроблены па сістэме D&D, каб паказаць, як, па тыпу перавесці D&D у камп'ютарны сусвет, так? Baldur's Gate 3 зрабіў літаральна тое ж самае. Ён перавёў D&D у сусвет. Пры гэтым сусвет застаецца той же самы. Ён не зусім ужо той, які быў у першым другім Baldur's Gate, але шмат падзей адбылося ў сусвеце Forgotten Realms на працягу гэтых гадоў. То бок Baldur's Gate 3 адбываецца ў момант літаральна пасля апошняй кнігі там прыгоды, якая была выпушчана да пачатка распрацоўкі гульні. Вось. І на падзеях там кніга называецца Descent into Awareness, па тыпу там была падзея, калі гарады пачалі правальвацца ў бездань, карацей, у ад, просто нахрен, у пекла, цэлымі гарадамі, і некаторыя з людзей ператвараліся ў тыфлінгаў, па-мойму, нешта такое. Але, карацей, там з тыфлінгамі, я не гуляў яго, таму я вам не распавяду, але спуск у Авернус, вось гэта кніга, яна якраз таки пра падзею вось такога, яно ўзгадваецца ў Baldur's Gate 3.
некалькі разоў. Так што ў прынцыпе яны пакінулі тое, што рабіў першы і другі Baldur's Gate, яны не змянілі нічога. Але гэта не першы другі Baldur's Gate. Чаму? Таму што бойка змянілася, і гульнявыя механікі змяніліся, і яны змяніліся ўжо на працягу апошніх 30 гадоў вельмі моцна. Вось. І дарэчы, першы другі Baldur's Gate, я бачыў пункт у тым, што людзі скардзяцца на тое, што першы другі Baldur's Gate гэта быў реал-тайм з актыўнай паўзай. А вось трэці Baldur's Gate гэта пакрокавая бойка, і гэта гаўно. Я не згодны, таму што у ДНД заўсёды бойка была пакрокавая. Толькі справа ў тым, што у старых выданнях ДНД вам было патрэбна зрабіць 10 гадоў, каб трапіць у ворага на першых узроўнях. А у бягучым выданні вам патрэбна можа быць 2 хады, каб трапіць у ворага, таму што вы слабенькі яшчэ. Вось. І таму пакрокавая сістэма мае сэнс, яна заўсёды была пакрокавая. ДНД заўсёды была пакрокавая. Просто реал-тайм схаваў ад вас шмат хадоў чакання і сумнасці і чаканне таго моманту, калі вы нарэшце нахрен трапіце ў ворага. Вось ад чаго ён вас выратаваў. Таму што бойкі ў старых выданнях ДНД гэта было кінуў дайс, не трапіў. Кінуў дайс, не трапіў. Кінуў дайс, не трапіў. Кінуў дайс, не трапіў. Кінуў дайс, я трапіў. Вось, і ты такі, вау, я трапіў. І прыкладна так, яно просто стаіце і б'еце, просто кідайце дайсы, пакуль не атрымаецца. А ДНД, ну вось, а ДНД гэта ж якраз таки другое выданне, по-моему, не? Я зараз, гісторыю ДНД, я не самы спецыяліст па гісторыі ДНД. Выданні ДНД, а ДНД гэта якраз такі да другога выдання. То бок ДНД гэта ўсё першае і другое выданне. Пры гэтым быў яшчэ паралельнае выданне сваёй версіі. Вось там пачынаецца трошки складана. Да 95-го года выходзіла вось гэтая ДНД. То бок гэта па тыпу ёсць ДНД арыгінальная, ад якое пашыралі паралельна было АДНД і ДНД як бы такое. Вось, і гэта было паралельна. Але зараз мы у тым таймлайне, дзе лічыцца, што кананічны як бы ДНД гэта якраз такі АДНД. То бок была ў 74 годзе арыгінальнае выданне ад Гарі Гайгекса, потым ідзе там перавыданне, ну, трошки дапаўненне з 77 па 83 ад першага выдання. Это АДНД лічыцца ўсё. І потым другое выданне, таксама АДНД з 89 па 95. Вось. Там была праблема у тым, як кідаліся кубікі, як лічылася ўсё складаней. У трэцім выданні яны трошки гэта спрасцілі, і дзякуем Богу. Вось, таму што кідаць раней браня, чым ніжэй у цябе браня, тым лепей у цябе, тым гэта лепей, і гэта вельмі складаная логіка для канцэпт для любога гульца зараз. Я фанат Baldur's Gate, я не могу прачытаць гэта. Baldur's Gate, Гейтауса тажам у 25 гадоў. Амаль фігня гэтае меркаванне. Гэта іншая гульня, то бок яны рэальна адрозніваюцца. Але канцэптуальна, ну, тут галоўнае, што як бы філасофія як Baldur's Gate, гэта было перанесці ДНД вельмі дакладна на камп'ютарныя рэльсы. І Baldur's Gate 3 гэта зрабіў на... Гэта найлепшая адаптацыя ДНД за ўвесь час. Ну, гэта найлепшая... Вось ДНД, яно літаральна так. У большасці сваёй, ну, па тыпу, у большасці сваёй, тое, што вы бачыце ў Baldur's Gate, гэта, наколькі гэта было магчыма. Але ўсё роўна не дацягвае да ДНД. Усё роўна. Baldur's Gate 3, гэта ўсё роўна набліжэнне, прафесіянальна напісанае, ну, добрая гісторыя, ўсё як бы цудоўна, але ёсць адзін нюанс. У ДНД вы можаце рабіць рэальна, што пажадаеце. Baldur's Gate 3 спрабуе даць гэтыя ўсе магчымасці, але пры гэтым вы не можете зрабіць усяго таго, што вы можете рабіць у ДНД. Таму што некаторыя рэчы просто немагчыма адаптаваць у гульню. Просто немагчыма. Як вы будете адаптаваць заклён, які змяняе рэальнасць? Ну, па тыпу, у вас ёсць заклён, які просто кажа, вы прымаеце, гэта як па тыпу жаданне джина. Вось вы па тыпу кажаце, што я жадаю, і што вы прыдумаеце, то і адбудзецца. І гэта як вы пажадалі джину. Ну, вось, уявіць сабе такі заклён. Уявіце любую камп'ютарную гульню, якая зробіць такі заклён магчымым. Як гэта адаптаваць? Да ніяк. Со стажем. Гейтауса тажам. Я такі, што, аб чым гэта самае, фанат Baldur's Gate со стажем. У 25 гадоў. Я дагэтуль не разумею, як стака разабралася, не мае ніякага ўяўлення пра ДНД. Для тых, хто не ведае, што такое тако. Яно не тако, а TAC 0.
расшифроўваецца як to hit armor class 0. То бок там, карацей, свая херня. Вам патрэбна ведаць армор клас ворага, каб зрабіць яшчэ разлікі, каб потым зразумець, ці трапілі вы ў ворага ці не. Яны з трэцяга выдання гэта ўсё спрасцілі, значна прасцей. Дзякуем Богу. Там пры гэтым матэматыка не змянілася, яны проста спрасцілі, перагарнулі некаторыя факты. До конца галасавання застаецца 9 хвілін, ужо таймер зверху у нас з'явіўся, я затрындзеўся, так персонажа сабе не стварыў до конца, так? Так, у нас засталося 3 пункта яшчэ, якія мы можам раскідаць. Я думаю, мы можам... Алхімію мы ўзялі, так? Давайте возьмем ілюзію. Давайте возьмем броню. А, не, гэта як я магу падтрымліваць сваю броню і эфектыўнасць. Давайте... Ось, цяжкая броня. Вось такое возьму. А, не. Не. Давайте лёгкая броня. Вось так. Лёгкая броня. І... клинки. Няхай так будзе. Таму што клинкі гэта і кінжальчыкі таксама лічацца. Baldur's Gate 1 атрымлівае яшчэ 2000, Blade of Darkness атрымлівае 2500. Давайте аглядзім яшчэ наш спіс лідараў. У нас актыўненька пайшло галасаванне. Hollow Knight усё яшчэ на першым месцы 38 000. Baldur's Gate 1 37 000. Перасунуўся на другое месца. Disco Elysium 35 500. Elder Kings 2 гэта мод для Crusader Kings, які робіць The Elder Scrolls у сусвеце, ну, як бы, робіць сусвет The Elder Scrolls унутры стратэгіі. Так што, калі вам цікава паглядзець на The Elder Scrolls з боку стратэгіі, гэта 4-я пазіцыя 35 500. Яна таксама вельмі недалёка ад топа 1. І на 5-м месцы у нас Devil May Cry 5 31 000. Цікава, ці ёсць тут Альбан Карынес? А я не памятаю. А что такое? Кто это такие? Что это такое? Так, клинки мы взяли. У нас полный набор, мне подается, так? Пригодник. Ну, добро. Мы можем назвать его себе. Каточек. Каточек. Давайте вот так. Я не веду, як мне... Я не могу че зрабіць з символем. Это особистый символ тады лічится. Так. Create каточек класс. Я згодны, я ожидаю. Каточек класс. Вось, додався. Протягнуть. Ці ждаеце вы абраць клас каточак? Ожидаю. Really? I would never have guessed. Still, I don't think you'll have any trouble with rats and goblins. You must get the amulet to John. Мы ўсё яшчэ не выбраліся, дарэчы, з гэтых каналізацый. То бок гэта пралог усё. То бок мы стварылі клас на працягу гэтага, нас навучылі базовым механікам. Good. The Emperor's trust was well played. На Disco Elysium адпраўляецца 10 000. Я не ведаю, як вам атрымаецца гэта перабіць. Але шансы ўсё яшчэ ёсць. Застаецца 7 хвілін застаецца до конца. Disco Elysium 45 500. Hollow Knight на другім месцы 38 000. Baldur's Gate 1 37 000. Elder Kings 2 мод для Crusader Kings 35 500 і Devil May Cry 5 31 000. Так, у меня добрали клинок, холера. Император, что с... Ну, сенсі, я ожидаю обшукать императора. Можна, калі ласка, полутать яго? Може лут, калі які дропнуўся, а? Не? Ладно. Давайте, вось он меч будзе. Перапранаемся ў лёгкі даспех, бо ён у нас зараз паляпшацца будзе хутчэй. Частку цяжкага даспеха будзе, частку лёгкага. Амулет каралёў нельга апрануць. Як толькі я спрабую яго на сябе апрануць, ён адразу спадае. Так... Ну, добра, мы такое трошки перамешаны нейкі выгляд будзе. Выхад таймных чайкаў шафы. Гэта сакрэтны персонаж спакою распрацоўшчыкаў, якога агучыў Тодд Говард. Не ведаў такога. Глядзіце, якая справа. З Disco Elysium мы будзем праходзіць з перакладам, у нас ёсць там захаванне. Я усталю апошнюю версію пераклада, якую я спадзяюся хоць сёння выкладу. Таму што, ну, так, там обновленне я ўсё амаль 3-4 дзень спрабую выкласці, ўсё часу не хапае, альбо я лянюся. Вось, таму сёння хутчэй за ўсё выкладу новую версію пераклада, яе ўсё роўна патрэбна запакаваць для таго, каб у гульню ўпіхнуць, так што заадно яшчэ Nexus мод выкладу. І заўтра тады будзем гуляць у яе, калі яна пераможа. Яшчэ не факт, яшчэ ёсць 5 хвілін, просто апісваю, што будзе на Disco Elysium заўтра, калі ён пераможа. На Portal 1 на Portal отправляется 1000. Дякую велике. Тут у клинка траура, ты хочешь императору в сраку залезть. Ну вы банши, я ожидаю полутаться. Я ж сказал, я лутагоблин.
Імператор, што ты дропнуў? Ну ладно. Так, гэта месца, адкуль вылез забойца гэтай, блин, міні-карты не хапае. Чаму яны яе не зрабілі, дарэчы? Ну, што за херня? Незручна ж, не халеры. Так, гэта адчыняецца. З беларускай агучкай. Ну, пра портал я зразумеў. Так. Абавязкова. Выхад у каналізацыі. Вось зараз мы... мы па тыпу ў таемных праходах былі імператорскіх, а зараз мы якраз такі ў каналізацыю трэпім. І тут на выхад можна неяк выбрацца, так? Мапы ўсё яшчэ не далі. Меч клінкоў у нас забралі. Пачвары такія. Што ў нас як персонаж увогуле па здольнасцях? Першы ўзровень, зараз у нас дакладна з'явіліся там недахоп яшчэ таго, ну, просто неабраныя некаторыя рэчы. Атрыбуты. Спрытнасць 65 і удача 60. Я не ведаю, навошта я удачу ўзяў, але няхай будзе. Я на міні-карту прадаваць будуць за грошы. У прынцыпе, у стылі беседы, так. Якая ж незручная торба, што тут, што ў Скайрыме. Ну, я скажу, яна незручная, так, але ў Скайрыме гэта ўвогуле жах. Просто жах. І ведаеце, калі ў Скайрыме ўвогуле жахлівы жах. Гэта калі вы ў VR гуляеце. Вось тады кабзда просто ў Скайрыме інвентар. А модаў, ну, я на PlayStation гуляўся, і там у модаў я паставіць сабе не магу. І ўсё, і ты сядзіш з інвентаром, у якім калупацца, у VR просто кабзда. Гэта просто вельмі незручна. На першага ведьмара отправляется 10 тысяч. У нас что там понеслася забойка? Застаецца апошнія 3 хвіліны. Ведьмар ўсё яшчэ не на першым месцы, ён на другім месцы. 45 500 на Disco Elysium. 40 300 на ведьмары першым. На Hollow Knight 38 000. І Метаігоры, ты пераблытаў і адправіў не туды гэтыя самыя Unreal Tournament. Адзін з іх гэта просто ты падсвяціў сваё паведамленне. Так, я зараз табе вярну гэтыя пункты. Дай-ка мне момант. А чаму я не магу? Ты не пераблытаў? Дык глядзі, ты адправіў 100 на тое, каб падсвяціць просто Unreal Tournament Cup. Зато я прыгожа напісаў, так? Калі ўсе бачылі. Калі жадаеш, я табе зараз вярну 100 пунктаў. Няхай будзе. У нас Вядзьмар першы прабіраецца. Я адмяню ўзнагароду, і ў выніку тебе павінна 100 пунктаў вярнуцца. Ну, ўжо позна. Позна Метаігоры. Я не думаю, што ты гэта збіраўся зрабіць. Так, у нас Ведьмар першы просто прорываецца імгненна, лезе наверх, і ён на першым месцы 47 800, а Disco Elysium 45 500, і Hollow Knight 38 000. У нас раптоўна просто наверх залезлі Disco Elysium і першы Ведьмар. Бойка паміж імі ідзе. Вядьмар першы. Мы ўжо гулялі адзін раз, мы будзем працягваць далей з таго ж месца. Мы скончылі як бы пралог і дабраліся да вёскі першай і трошкі агледзелі наваколле. Мы гуляем у Ведьмара на высокай складанасці, наколькі памятаю. Калі я не памыляюся. Я магу памыляцца, я не магу зараз узгадаць. Паспрабуем альбо на сярэдняй. Не памятаю. Вось, мы пойдзем рабіць першыя квесты, і там нас могуць і таго. Транспорт Тайкун Делюкс атрымлівае 2500. Дзякую вялікі. Так, Транспорт Тайкун Делюкс. А дзе ён, дарэчы, у нас зараз? Ён даволі далёка яшчэ. Транспорт. Не так далёка. Усё недалёка, насамрэч. 22 100 на Транспорт Тайкун Делюкс. Давайте апошнія хвіліны я даю, не буду працягваць пакуль гульню, пакуль у нас пераможца не вызначыцца. У нас там Золтан не сустрэчаны. А ці Золтан не пазней у гульне ў першым Ведьмары? Ці ён не ў Вызіме ў самой, не? Мне падавалася, ён толькі ў Вызіме і з'яўляецца. Не, пачакай. Ён у невялічкай вёсцы, літаральна перад уваходам у Вызіму з заходняга боку. Там же две вёскі па тыпу, ну там невялічкіх, два заходы ў Вызіму ёсць. Ён, па-моему, у заходняй вёсцы, так? Нешта такое. Ведьмар першы яшчэ атрымлівае 1000. Каб замацавацца на сваё дамініраванне паказаць. 48 800. У доме ля берага. Не памятаю. Там шмат берага. Там рака, блин, да, уздоўж усёй Вызімы.
Добре, да яго можа сходзім. 3 і амаль канец, і у нас канец. Гульня на пятнічны стрым у нас абрана. Пераможца у нас першы вядьмар. Я не ўпэўнены, вось у апошні момант, якія 100 дакінутыя, яны куды трапілі? Яны у ведьмара трапілі, альбо, ну, па тыпу, яны трапілі... Так, яно залічыла у галасаванні ў перамогу у гэты момант, падаецца. Я не бачу яго. Сапраўды? Сапраўды, мне падаецца, так, яго няма. То бок ён зараз у нас трапіў у пераможцу. 48 800. Будзе як будзе. Ну, няхай будзе. Добра. Глядзім у нас па прадметах. Дарэчы, вось гэтыя сандалікі ўсе, яны там каштуюць нічога. Давайте іх дропнем. Усё, вось гэта ўсё улятае. Вы улятаеце. Кірасу. Зараз я браў сабе лёгкую зброю, ну, лёгкую па тыпу броню, што, у прынцыпе, павінна спрасціць нам трошки жыццё. Будзем насіць просто менш рэчаў. Таму што сілу мы не абралі, ну, як базовый скилл. У яго было бы няблага кінуць? Так-то. Таму што месца... Блин. Мне лута гобліну складана, разумееце? І яно ўсё ідзе са мною. Хто мяне заўважыў? Ага. Вось гэты пацук мяне заўважыў. Добра. Пацукі, жудасць. Я калі падвышыў складанасць, гэта просто жесть. Давай, нападай. Ну, добра. Оп. Здольнасць клінкоў 32. По-моему, моц атакі заўсёды залежыць ад гэтага самага. Оп, імгненна. Моц атакі заўсёды, по-моему, залежыць ад вашай здольнасці. То бок, клінок, любая зброя як бы мае базовыя свае пашкоджанні, але важней, каб вы валодалі ёй. І гэта, по-моему, прыкалдэс усёй серыі. Здольнасць цяжкай броні. Так, балюча, гобліны. Гобліны, адчапіцеся. Так, давайте зелье пить. Что у нас там есть? Слабое зелье лечения. Вось яго. Оп. Что будете с гэтым рабіць? Давайте по одному, калі ласка. Ай-яй. Так, і он зараз мяне заб'е. Слабое зелье лечения, яшчэ 3 штуки. Добра, даў рады. Оп. Што? Гоблін. А чаму гобліна мяса пацука? Гэта як працуе? О, срэбра завалялася трошки нават. Навошта нам іх мяса? Алхімія. Мы будзем алхіміяй займацца. Так, это что у нас такое? Браму, якую нельга адчыніць пакуль. Ну ладно. Мне падаецца, гэта і ёсць выхад, так? Вось гэтая штука і будзе выхад наш. А тая брама адчыняецца потым увогуле па сюжэце. Альбо па сюжэце, альбо просто дадатковы квест, там нешта такое. Пацук, ты адзін? Ты адзін тут. Пацук, ты нічога не бачыш. Ха-ха-ха. Перамога. Так. І вось он выхад. Это быў самы ўражваючы момант у Абливіяне. Гэта момант, калі ты ідзеш і нарэшце выбіраешься з каналізацыяй. Можна змяніць яшчэ трошки свой клас і характарыстыкі, і вось на выхад. Трэба было захавацца, мне падаецца, перад гэтым. Каб у мяне засталася апошняя магчымасць змяніць гэта ўсё. Захавайся перад выхадам, ужо позна. Вось і моя памылка, трэба было захавацца. Бо магу пашкадаваць. Вось гэта больш за ўсё ўражвала, але я скажу, ўражвала больш. Не, ўсё роўна, блин, прыгожа, а?
Не, ўсё роўна, ладно, прыгожа. Тады просто яно было такім, ведаеце, светленькім, такім просто зялёным, просто аж ташнотным трошкі зялёным. Вось, і яно было вельмі такое, вылучалася сярод усяго, сярод любых гулін, гэта было вельмі сакавіта так. Вельмі прыгожа, вельмі сакавіта. Зараз, калі вы паглядзіце на скриншоты таго, як гэта выглядала раней, гэта херня, ну, вас не сатарыла вельмі дрэнна. Ось, зараз ты такі, гэта трава, гэта дрэвы, а раней ты такі, колькі дрэваў? І галоўнае, каб вы разумелі, у большасці гульцоў было адчуванне, гэта было для іх прыгожы эстэтычны малюнак, таму што ты выходзіш, і ў цябе завісае нахрен гульня вось у гэты момант, і ты глядзіш на гэта і такі, як жа прыгожа. На жаль, я не могу разгарнуть свою камеру, потому что ты таки просто как продираешься сквозь кисель. Ни холеры не можешь оглядеть наокол. Ось, у меня тормозило жудасна. Просто столькі дрэваў, вось гэта просто, вось гэты від, краявід гэты. На ім ламалася просто гуня у мяне, я не мог нахрен нормально агледзецца, і але як жа мне было прыемна, як жа мне было кайфова, усё тармазіла, хацелася хутчэй вярнуцца назад у пячоры, у якую-нибудь каналізацыю, каб трошкі пагуляць у гэтую гульню. Так, у нас ёсць квест, як бы зараз мы ўсё, мы ў вольным сусвеце, так? Мы можам рабіць, што пажадаем. Галоўны квест нам рабіць не абавязкова зусім. Што у меня там справа знізу? Мне што справа знізу адзначана. Я магу паглядзець па тыпу эфекты, на якія на мне знаходзяцца. Вось зараз у пэўны момант. Магія. Не упэўнены. Вы далі просто бачыць па тыпу, што накладзена на персонажы, так? Ну, бягучыя эфекты. Мінорныя здольнасці. Мажорныя здольнасці. Так. Не, я не магу просто так паглядзець, так? Няма такога ў гульні ўвогуле. Квест ёсць даставіць амулет. Вось гэтаму чэлу амулет каралей Джофрі даставіць. Каля горада Корол. Музыка увогуле, дарэчы, мне падабаецца тое, што яны робяць кожны раз ремікс на гэта самае, на галоўную тэму. То бок, ну, і тэма Скайрыма гэта ремікс. Гэта самае. Тэма... Я змагаюся з кімсьці? Так, я з кімсьці змагаюся. А, ё-моё, крабы. Атака крабаў. А, справа знізу, гэта азначае, што ў мяне нешта зламалася, так? Краб. Меня зараз краб адпінае. Вось і выйшаў адчынены сусвет, так? Так, добра. Крабавае мясо. Я віншую нас. Крабавыя палачкі атрымалі. Адразу нарэзаныя. Мне падабаецца галоўная тэма Моравінда Аблівена гэтага самага Скайрыма. Таму што гэта адна і тая ж тэма, па-рознаму аранжыроўка зроблена, але яны ўсе ачмурэныя па-свойму. Моравінская больш такая таямнічая, імперская такая больш фанфарная, ну, аблівенская, яна такая імперская, фанфарная, маршавая трошкі. Ось, вельмі крутая, вельмі заходзіць. І скайрымаўская, яна такая больш агрэсіўна, такая вікінгская. Гэта вельмі круто. Гэта вельмі ачмурэнна зроблена. Мне хацелася бы просто хаця бы паслухаць, каб яны зрабілі гэта на кожную гульню, па тыпу, ну, на кожную магчымую гульню, скажем так, паслухаць гэтай версіі, як можна аранжыраваць, напрыклад, зноў жа тэрыторыю каджытаў, якой няма гульні па тэрыторыі каджытаў. Ну, вось. Так, што мне зламалася? Як мне паглядзець стан? Я так разумею, браня ў мяне нейкая ў нейкім стане, шчыт у мяне ў нейкім стане, так? У мяне быў малаток. Дзе там? Малаток. І я адрамантую шчыт. Усё, малаток мінус. Пэўна, што зламаецца высокі. Ну, карацей, трэба рамантавацца. Если кампаненты ты збіраешся, яны ж не даюць, пакуль сэнса іх есці няма, таму што яны чамусьці ў мяне ўжо адчынены. То бок, бачыш, я бачу два элемента. Так? Я ж не магу даведацца больш, пакуль у мяне не павышана алхімія. У мяне ўжо дастаткова была высокая базовая алхімія, каб бачыць першы элемент,
Я зараз яе ўзяў як адзін з асноўных кампанентаў. Я бачу 2, просто нават просто бачу іх. Так, мне не патрэбна іх есці для гэтага. Вось. Оп. І у нас эфект по типу бачыць істот яшчэ ў гэтага мяса патушынага. Пры гэтым можна яшчэ, я не памятаю як тут алхімія ўвогуле. Мне стол уже патрэбны, так? Я нічога не блытаю. Я, наколькі памятаю, мне патрэбны стол спецыяльны алхімічны. Альбо я магу з сабой у дарозе рабіць гэта. На Elder Kings 2 мод для Crusader Kings отправляется 500. Дякую, вялікі мега па-азерскі. Што я хацеў сказаць? На конт, для тых, хто новенькі, у нас новенькіх сёння шмат, давайте я вам распавяду трошки. Ну, увогуле, для тых, хто, можа, не разабраўся, не ведае. Это овечка? Что это такое? Это волк. Это волк. Зараз ён нам цитатами пачне сыпаць. Осторожно. Волк. Хоць сюды. Зараз я вам раскажу, як у нас працуе галасаванне. У нас, акрамя галасавання, на пятнічны стрым. О, не, волк. Мне падаецца, увогуле не мой вораг пакуль. Так. Галасаванне як працуе? У нас перамагае на пятніцу. Заўсёды перамагае топ-1. То бок сёння перамагла... вылетела з галавы. Зараз назву. Зараз. Ведьмар першы, вось. Перамог першы ведьмар. Так, трэба... Блин, он меня так сожрэ. Я тут буду вам рассказывать, он меня сожрэ. Яблок давайте заедем. Что у нас на здоровье? Так. Это не то. Есть лечение? Это не то, это отпочинок. Вось. Вось гэтая штука можа лечыць здароўе трошки. Ну гэта капзда. Ай. Галоўнае на яшчэ аднаго ворага не набрацца. Ау. Как вы разумелі, не з тым ворагам звязаўся. Ваўкі занадта складаныя. Волк, Обливион волк. Ну все, мы разобраліся. Просто выкарыстаць ступку інвентары. Окей. Это ўсё ж таки так працуе, так? Дык вось, давайте пра галасаванне. У нас, акрамя гэтага, ёсць яшчэ штука, якая дапамагае гульням, якія не вельмі прасоўваюцца, альбо ўвогуле. У нас ёсць рандомная яшчэ штука па нашаму спісу галасавання. Гэта будзе заўтра ў пятніцу, а 12 па Польшчы, а 3... Колькі там у нас? Адна гадзіна розніца. А 13 па Мінску. Вось. І ў гэты момант мы, ну, прыкладна ў гэты час, то бок прыкладна, гэта не аўтаматычная штука, я буду закидываць усе гульні, якія ў спісе галасавання ёсць, я буду закидываць іх у рулетку. І тая гульня, якая выпадзе на рулетцы, у яе мы будзем гуляць у аўторак. У выніку у нас які расклад прыкладна. Панядзелак, серада і чацвер мы гуляемся ў штосьці, што я пажадаю, увогуле поўнасцю просто по майму жаданню. Зараз мы звычайна праходзім Алана Вейка, калі да яго допройдзем, потым буду вырашаць яшчэ, што будзем гуляць далей. Сёння выпадкова, таму што выйшаў Обливион і вельмі хацелася патыркаць яго. А у аўторак мы гуляем у тое, што выпала на рулетцы, а ў пятніцу мы гуляем у тое, што абралі вы у топ-1, то бок усё, што агульна усе абралі. Вось. Так. Будзе інтра ведьмара? У сэнсе, мы ж прайшлі пралог, ты пра яго, этой горы? Бо мы прайшлі і далей пайшлі. Так. Давайте-ка на ваўка не ідзем, пакуль паспрабуем алхіміяй заняцца, правильно? Робім тую ж самую памылку, што я рабіў 20 гадоў назад. Дзе ён там? Во, тыркнуў, яно адчынілася. Так. Подобные эффекты. Подобные эффекты мне у ідэале... У выніку, мне падаецца, яно ж перабором працуе, так? То бок ты можаш паспрабаваць вось так. І вось так, напрыклад, зрабіць, і паспрабаваць зрабіць з гэтага, так? Альбо табе... Ага. Выкарыстоўваецца, і яна дадае. Мне патрэбна цэлы набор з сабой насіць, каб палепшыць, так? Не, гэта падказка, пачакайце-ка. Вось гэта мне націскаць. А куды мне націскаць, каб яно спрацавала? Я так разумею, мне абавязкова... Я не разумею.
Мне абавязкова трэба знайсці эфекты, альбо я магу просто паспрабаваць тыркнуць адну з адным, скласці і паглядзець, што атрымаецца. Ось так? Не? Я не магу націснуць нічога, не? Не. Што за халера? Як гэта працуе? Ладно, добра, давайте пашукаем супадаючыя эфекты і просто зраблю на супадаючых эфектах. Вось гэта. Дае эфект? Ну, я бачу яго. Усё, я павінен ведаць эфекты. Тады нічога не трэба. Я просто на першым стрыме па Ведьмару не быў. Ведьмара першага мы прайшлі пралог у Каэр Морхен і падзеі нападзення гэтых самых Саламандр. Мы тады яшчэ, по-моему, пардон, можа быць спойлер, по-моему, не ведаем, што гэта Саламандры ўвогуле. Альбо не, мы ведаем. І мы якраз таки дабраліся да першага горада, пайшлі шукаць, хто ж там, ну, у падзеях, спойлеры вы бачыце для першага Ведьмара, мы на бягучых падзеях, атрымліваецца, напалі Саламандры на Каэр Морхен, Ведьмары спрабавалі адбіцца, аднаго з Ведьмароў забілі, маладога самага, по-моему. Вось, і мы адправіліся, ну, Ведьмары пайшлі ў розныя месцы, у іх скралі мутагены, і у пошуках гэтых мутагенаў, якія для іх суперважныя, яны адправіліся ў розныя часткі сусвету, і Геральт адправіўся ў Вызіму. Але ў Вызіме таксама не ўсё добра. На падыходах да Вызімы Вызіма закрыта, на падыходах у вёсках бегаюць адскія гончыя, і, карацей, ўсё не было даволі сумненька, як і звычайна Ведьмары. Мы адмаўляліся сэксіцца і збіраць карткі ў першым Ведьмары, таму што я халера яго ведаю, як Twitch за гэта ставіцца. Як мне падказалі, што сэксіцца можна, і Твічу і Ютубу похрен, таму, калі ласка, будзем сэксіцца, карацей, ўсё нармальна. Вось, вайна з Саламандрамі, як у Чапіка? Пра каго гаворка? Так, ну, атрымліваецца, я магу проста... Вось, стварыць. Блин, незручны інтэрфейс. Ось, ну, незручны. Ось, каб зданне зручны. Так. Я памятаю, што ён ніколі не быў добрым, але зараз нешта ўвогуле. Ось такое. Паляпшэнне алхіміі там атрымалі сабе. Гэта, насамрэч, ну, такія сабе зеллі. Я створю. Так, давайте на воўка не пойдем. Альбо пойдем. Я жадаю змагацца. Я жадаю сабе паляпшацца. Мяне прыгода чакае. Воўк, пайшлі разбірацца з табой зноў. А што ты думаў, воўк? Стрэлу ў мяне не будзе, так? Разбярыся з гэтым. Не падабаецца, так? Атлетак падвысілася. Ау! Адчапіся, воўк. Не цікава, колькі мне стрэлаў на яго патрэбна. Гэта вам не нізкая складанасць, так? Была б адна страла і ўсё, і гатова. Нават на сярэдняй складанасці была б проста адна страла, і было б ўсё добра ўжо. Утыркаў яго. 9 стрэл, як толькі ў ім тырчала. Якая цудоўная алхімія ў Kingdom Come Deliverance 2. Я не памятаю, але мне было... Kingdom Come Deliverance, такі свежы позірк на ўсе здольнасці увогуле ў гульнях. Это вельмі смешна. Мне вельмі падабаецца тое, што персонаж спачатку не ўмее чытаць у Kingdom Come Deliverance 1. Літаральна не ўмее чытаць, і ты такі... Гэта здольнасць. По типу, ідзі падвысь сабе здольнасць таго-то, як ты чытаеш. Жадаеш пачытаць кнігу, вось ты адчыняеш кнігу, і ў ёй ні халеры не зразумел. Літаральна літары пераблытаны, ты не можаш яе нахрен прачытаць. І ты такі, окей, добра, вучымся чытаць. Пачынаем разумець трошкі больш. Час ад часу, калі у вас здольнасць нізкаватая, вы ўсё яшчэ блытаеце літары месцамі і словы месцамі, але становіцца лепей з часам. І потым вы навучыліся чытаць. Вось у вас, здольнасць. Вы навучыліся чытаць. Не тое, чтобы каб вы там абраны супер-пупер. Карл Чапек, пісьменнік. На жаль, нават не чуў. І ў другой частцы ёсць каваль. Дык у першай... у першай частцы было, я толькі памятаю, я нешта тачыў зброю. І ўсё. Больш нічога не памятаю на гэтую таму. Так, ну што, мы дойдзем сёння да імперскага горада, не? Дойдзем, мне падаецца. На рынок. Ведаеце, у чым прыкол дэс? Будынак, які зараз я абыходжу навокал, так? Гэта імперская турма, з якой я толькі што збег.
Яны там пра гэта не ведаюць, так? Зараз мы зойдзем і такія, хлопцы. Гэта галоўна не турма, а гэта раён турмы. То бок гэта цэлая асабістая вось тэрыторыя, толькі гэтаму прызначаная. Вітаю, я прыйшоў здавацца. What seems to be the problem? У чым праблема? Слухай, тут такая праблема, я збег ад вас, можете пасадзіць мяне назад? Так, мы яшчэ паспеем у турму вярнуцца, потым яшчэ. Ну, у турму мне заўсёды падабалася, што у серыі The Elder Scrolls цябе рэальна могуць пасадзіць у турму, і ты потым можаш з яе збегчы, калі жадаеш. Гэта заўсёды крута, гэта вельмі адчуваецца такое паўнавартасна. Блін, як жа прыгожа, а? Я, дарэчы, бачыў, што там мод ужо выйшаў. Зараз накладзен нейкі такі шаравата-карычневы трошкі фільтр на The Elder Scrolls. А арыгінальна яна была вельмі яскравая. Просто, ну, кабзда якая. Блакітнае неба было просто блакітным, просто аж пранізліва блакітным. Усе камяні свяціліся, так? То бок ты тут ішоў, быццам бы ўсё, ну, пад галюцынацыяй нейкай, а не рэалізмам. Вось, і зараз яно больш рэалістычна, але вось, можа быць, нехта зрабіў карацей мод, які фільтр накладвае, які вяртае старое. Збег з турмы адразу зарабіў сабе на новы тэрмін браканьерствам. Яно. Мы ці не мы, так, мы. Прыгажосць, а? Прыгажосць. Реліз. Шукаюць злачынства. Бла-бла-бла. Супер злосны. Любая інфармацыя дакласці Іероніму Лексу. Ёсць такі персонаж. І можна ў гільдыю вароў. Гільдія злодзеяў, карацей, яна ачмурэнная тут. Мне вельмі падабаецца яе ўваход. Супер круто. Просто ачмурэн. Король. Вітаю. Што бы пакрасіць такога? Так. Шанец на бойку. Добра, давайте зойдзем. Што тут такое? Гучыць тое, куды мне патрэбна. Мне зброю патрэбна адрамантаваць. Вітаю. А вы можете мне адрамантаваць? У мяне там шчыт паламаўся. Найлепшыя мячы ў горадзе. А ты не адрамантуеш мне? Вось, адрамантуй ка мне, калі ласка. Так, адрамантаваць усё 32 залатых. У мяне ёсць 55. Давайте адрамантуем усё. Не, спачатку прададзім тое, што нам не патрэбна. Так. Ого, пераконванне. Як оно працуе? Вы можете, з кожнай спробай, вы можете зрабіць 4 дзеяння. Пажартаваць, па тыпу, ухваліць і так далей. Караце, розныя варыянты. Кожны з гэтых дзеянняў падвышае альбо падніжае стаўленне персонажа. Але вы не можете займацца гэтым дастаткова доўга, таму што яго, ну, становішча да вас пакрыху падае. Калі вы наводзіце на кожнае магчымае дзеянне, твар паказвае іх рэакцыю на гэта. І можа гэта спадабацца, па тыпу вельмі спадабацца, проста спадабацца, не спадабацца, і гэта можа іх раззлаваць. Так, і яно падвышаецца, калі вы трапляеце ў пазітыўныя эмоцыі, не падабаецца, калі ў негатыўныя. Так. Эфект кожнага залежыць ад таго, наколькі вы мацаваны ў харызме і... Ну, добра. Можна яшчэ грошыкаў даць, але мы не будзем гэтага рабіць. Давайте. Спадабацца. А твар у сэнсе? А дзе твар? Давайте, пажартаваць. Ага, зразумеў. Я не магу гэта выкарыстаць. Блин, я забыўся уже, як гэта працуе. Не. Зразумеў, я толькі пагоршыў сітуацыю. Давайте я зараз сабе... У гільдыі злодзеяў былі, памятаю, былі забаўныя квесты. Увогуле увесь ланцужок ачмуральна. Я зараз забыўся, як гэта працуе. Я памятаю, карацей, у мяне ёсць 4 дзеяння, ось по тыпу адзінка і... карацей, вось яно. Гэта вельмі спадабаецца, гэта... Так, і... Гэта знізіць трошкі менш.
You're wasting your breath. Мне падаецца, я падвысіў трошки. Так, 37 стало. Well, Так, where'd так. you get that? О, блін, я вельмі дрэнна зараз зрабіў. Oh, please. Not now. 42. Цудоўна. Not later. Мы пакрыху падвышаем Not адносіны. ever. Так, пажартаваць. Не, давайте вось так. Remarkable. Вось так, вось Where'd you так. get that? Don't Можа try быць to 41. manipulate Ну, me. не атрымалася, я дрэнна зрабіў. Міні-гульня даволі такая, ну, непростая, скажем так. Is Так. that so? Don't Вось talk так? Блін, я remarkable. 43 у выніку. Ладно, пакрыху падвышаем. Як працуе, карацей? Бачыце там тое кола? Мне патрэбна абраць усе 4 элемента. Так? Я абавязкова павінны абраць усе 4 элемента, якія там трапляюць. Але кожны раз, калі націскаю адну з гэтых рэчаў у коле, яна перасоўваецца, кола пракручваецца. Так? Мая мэта, я заўсёды буду згубляць колькасць пунктаў. Моя задача у тым, каб атрымаць як мага больш пунктаў і згубіць як мага менш. Ну, вось такая міні-гуня. Так, давайте тады гэта у нас подвысіць. Remarkable. Гэта Oh, подвысіць. that's great. That's just talk. Вось, Don't try to 45. manipulate me. Оп, і здольнасць наша. І чым лепей у вас гэты самы... О, я ўзровень атрымаў. Чым лепей у вас ваша здольнасць перамоваў, тым прасцей гэтую міні-гульня становіцца. У выніку просто міні-гульня як бы спрашаецца, і вы за адну міні-гульню значна больш пунктаў атрымліваеце. Дарэчы, ўзровень як я атрымліваю, хто памятае? Просто націснуць вось тут. Я павінен паспаць. І паспаць і памедытыраваць, каб зразумець, што мы атрымалі ўзровень. Добра. Go ahead, please. Давайте прададзім непатрэбнае. Armor, weapons, I have it all. How may I help you? Вось гэты посах, ён каштуе да халеры. Давайте прададзім яго. Я пакуль шаманствам не збіраюся займацца. Скуры я не памятаю. Кавальства ж тут ёсць, правильно? По-моему, ёсць. Я магу зараз прыдумаць яго, але мне падаецца было. Кінжал давайте прададзім. That's a fair deal. Кірасу гэтую прададзім таксама. Яна важыць да халеры. Сякеру That's more таксама. than I usually pay. Меч у нас ёсць. Не будем рабіць ахалай-махалай. Не, пакуль не. Кура воўка. Ну, ўсё, в прынцыпе, нормально. Вось гэты кубачак можна яшчэ That's прадаць. more than I usually pay. І ваза яшчэ, A таксама туды же fine пойдзе. transaction. Сапфіры, по-моему, ні на што не патрэбны. Таксама прадаю. Просто грошы зарабляць. Не, можа быць і патрэбна. Я не памятаю, як яно працуе, кавальство. Давайте пакуль не будем... Я просто прадаю тое, што я лічу, можа быць, для крафта спатрэбіцца. Я зараз прадам. An excellent bargain. Вось усё гэта я лічу, што яно для крафта патрэбна. Як мінімум у Скайрыме яно дакладна было патрэбна. Тут я не ўпэўнены. I appreciate your business. Зараз мне грошы трошкі больш патрэбны, таму што я жадаю адрамантавацца. Battle with broken equipment. Вось. Крыху выправілі сітуацыю. Нягледзячы на тое, што я адрамантаваў усё. Пачакайце, як адрамантаваць усё? Націснуць вось так. Оп. Усё адрамантавалі. Добра. Што пра Шарагаліса ты чула? Blasted thief. I hope they string him up when they catch him. He's a slippery one, though. The beggars are his eyes and ears. Яна падказала, што мясцовыя гэтыя як яны Goodbye. бадзягі, яны яго ў вушы Шарагаліса. І вось ад іх можна будзе потым трапіць у гільдыю вароў, па-моему, злодзеяў. Давайте паспім. У нас новый ўзровень, я ожидаю адпачыць. Так. Чорная кур'ер, чорная конь. Around here not long ago. I can't stand those things. Магічная. Greetings. Дзе тут у вас офіс імперскай камерцыі? Я ведаю, што дарэчы, я ведаю, што можна мапай скарыстацца. Ну, калі вы думаеце, чым я тут нахрен займаюся, я жадаю трошки гэта паглыбіцца, ведаеце, паглыбіцца. Элегантнасць. Не жадаю. Містычны імпоріум. Slash and Smash. Цудоўна. Что это такое? Это алхімія, я так разумею? Альбо я неправильно зразумеў. Чым вы тут займаецеся? Па выглядзе алхіміяй? А гэта нелегальна, жанчына? Не падкажаце мне? Кора Нірна.
Ах ты ж. Ведаеце, вось гэта карані нірна, іх гэты квест сабраць там, по-моему, 100 каранёў нірна. Яны робяць вось гэты гук. І за гэтага ёсць ланцужок квеста, по-моему, у пячору нейкую, там, нешта такое. З каранямі вельмі крута у Абливіні ёсць, але у тыя ж самыя карані нірна у Скайріме просто так, по тыпу. Фоновая халера. Можна, але не абавязкова. Я просто паглядзеў, я просто падняўся па лесвіцы. Не турбуйся. Не 100, а колькі? Я памятаю, што да халеры. Ну, вось, я памятаю, што я кожны каменьчык абшукаў. Я без гайдаў, без ні халеры, я сабраў усе карані нірна. Ну, па тыпу тых, якія былі патрэбны па квесту. Бо мне падавалася, ты збіраеш карані нірна, а потом табе даюць яшчэ квест. Каля 12. Не, там быў квест, потым сабраць яшчэ. Ну, па тыпу, ты збіраеш яшчэ. А потым яшчэ. Нешта такое, он, по-моему, ланцужковы. Для рэцэпта. Ну, карцей для алхіміка, вось такая штука. На іх там... Я памятаю, што іх да халеры можна было сабраць, і там для чагосьці... О, арэна. Дарэчы, гэта, каб вы разумелі, першы The Elder Scrolls, ён быў якраз такі арэна называўся. Ось, і гэта, по-мойму, якраз такі постер падобны на той, як ён выглядаў на... По-мойму, нейка арэна, вось літаральна нешта падобнае. Арэна на фоне, і там 3 персонажа толькі мне падавалася наперадзе. Ну, ось. То бок гэта постер з пасылкай на гульню яшчэ там з барадатую гульню. О, вось, карчма, нарэшце. Я шукаў карчму. Вітаю. Так. Пусціце мне паспаць, а? Колькі у вас паспаць каштуе? Иронимус Лекс. Ложек. Колькі ложек каштуе? 20 за ноч? Не халеры выбірайце ў сталіцы. Не, дзякую вялікі. Блин. Пераконваць яго, по-моему, для гэтага не мае ніякага сэнсу, таму што ён просто пашле мяне. Ну да, ладно, берем. Я ожидаю подвеличить уровень свой. Что у вас у столицы, блин? Так. Добро. Можем пасти. Ложек. Где там мой? Это мой. Можно и ежи собрать. Давайте, и раз нам можно это собирать. Не, я не буду покуль красться. Покуль не буду. Отрымливаюсь. Не крадем. Ну я ну ні халера не каштую. Чамусьці. Ну ладно. Галеріан Містик. Вельмі цікава. Почитали. Закрыли. Лист. Некий лист Каханому. У турме ж можно бесплатно поспать. Можно. Я не памятаю, колькі нам патрэбна у нас... Давайте 12 гадзін. По-моему, не абмежавана. По-моему, 1 гадзіны дастаткова, але давайте до наступнай раніцы. До наступнай раніцы гэта 12... Не, пачакайце-ка. Гэта будзе у нас 1 PM, гэта будзем уначы. Давайте 16 гадзін пачнем. У ноч выйдзем на вуліцу. О, цудоўна. Абярыце 3 атрибута, якія вы жадаеце палепшыць. Я жадаю павялічыць сваю сілу. Зразумеў, у мяне ёсць 5 пунктаў, якія... Вось яно як працую. Блин, яно дакладна было па-іншаму. Хтосьці можа нагадаць мне, як яно было ў арыгінале? Таму што не гэта. Вось дакладна не гэта. Што, а не гэта. Спрытнасць. Добра, давайте сілу. Не глядзячы на тое, што там у нас бонусы ёсць на астатняе. Сіла нам дакладна спатрэбіцца. Трываласць таксама падвысім. І...
А чаму тая удача? Яна А, чым вышэй, тым мне больш пунктаў патрэбна на яго. Так? Колькі іх 12, так, у мяне ёсць. Так, 12, у выніку на нізкіх узроўнях яно па 5 нармальна ідзе, а потым больш патрабую, каб падвышаць далей. 15 гадзін як сапраўдны кот, ну, добра высыпацца. Дарэчы, кот ужо ўлёгся, але, на жаль, не ў тым месцы, дзе я магу камеру вам паставіць. Мог бы... Там Фрэю не бачна нідзе. Не ведаю, дзе Фрэя. Трываласць і сіла. Добра. Спрытнасць. Я не памятаю, што дае спрытнасць. А чаму удача так шмат патрабуе? Не, пачакайце-ка. Удача просто сама па сабе такая асабістая. Яна дрэнна мацуецца. Падаецца, удача такая просто сама па сабе. Ну, давайте тады спрытнасць. Подтвердить. І мы можам далей, у выніку атрымліваем, мы паднялі ўзровень, і мы будзем далей атрымліваць сабе Па-мойму, не абавязкова бегчы як мага хутчэй падымаць узровень, правильно? Я магу гэта затрымаць. То бок я магу спакойна пахадзіць забойства. Імператор быў забіт. Савет старэйшых абвешчаны рэгентамі, то бок яны будуць назіраць за ўсім. Забойства Урыля Септыма, забойства яго трох сыноў, жудасная гэта самае, ну, карацей, усё дрэнна. Гайда імперскага горада. Складана? Складана. Ну, пакуль не зусім. Я не буду гэтым займацца, узламваць гэтыя дзверы. Трэба сабе ўзяць мэту нейкую. Давайте паспрабуем выканаць квест. Так. Галоўны. У нас часу насамрэч не только шмат, яшчэ можа 20-30 хвілін пагуляемся, але як мінімум паспрабуем пайсці па галоўнаму квесту. Добра? Я вось такое думаю. Бо гільдыю, калі мы пачнем, я, нахрен прападу. Ну, гільдыя маю, люблю гільдыі рабіць. Так, нам патрэбна для нашага падарожжа. У выніку у нас броня такая сабе, так? Нам патрэбна здабыць сабе броню. Find chance, вось ты. Блин. Давайте яшчэ пачакаем. Пару гадзінак, пакуль не адчыніцца. Ну, то будзеш націскацца? Ладно. 3 гадзінкі пачакаем да таго, як пакуль не адчыніцца крама. Паспрабую набыць сабе зброю, каб я поўнасцю ў лёгкую зброю апрануўся. Ой, блин. Спадзяюся, ніхто гэтага не бачыў. Вы гэтага не бачылі? Я не спрабаваў гэта ўзламаць. Ігнаруйце мяне. Так же, у вас все нормально, так? У 8 яно яшчэ не адчынена, яшчэ гадзінку чакаем. О, у 9 уже адчынена, нормально. Можем зайсці. Удача асаблівая, бо ў арыгінале яе можна было прамацоўваць толькі па аднаму пункту за ўзровень. Ага. А на што яна ўплывае? Ну, глобальна на што яна ўплывае? На ўсё адразу? Альбо ні на што, яна бескарысная здольнасць увогуле. На ўсё. Зразумеў. Па тыпу... Ну, то бок тое, што я взяў сабе базавый, каб не адразу бустанулі яе, гэта добры варыянт быў. Так, давайте ў яе паглядзім. Броня. А што ж так слабенько ў цябе? Давайте шлем. Узамен мы ёй прададзім наш іржавы жалезны. Вось. Нішто ў яе выбар ніякі ўвогуле. Магчыма, на адмычкі таксама. О! Можна яшчэ паспрабаваць. Ага. Па тыпу паспрабаваць пагандляваць з ёй. Блин, я такога не памятаю ўжо. Мне зараз я ўжо грошы патраціў, так што ўжо позна. Так, возьмем шлем. Будзе ў нас каток у скураным шлеме. А можна не паказваць шлем, а то трошки прыдуркавата выглядае. Дарэчы, у мяне на хуткае выкарыстанне няма гэтага. Вось шорткаты. Вось на хуткае выкарыстанне няма мяча. Памылка.
Ну, у прынцыпе. Лепшая абарона крама дзесьці была. Там яны абмяркоўвалі... А вось яна, найлепшая абарона. Давайте тут пошукаем. Я спрабую замяніць сабе даспехі, хаця бы ну хоць нейкія сур'ёзныя, а то ў мяне халерненькая. Каб вы разумелі, я літаральна на вуліцы пачуў, што ёсць такая крама, і вось я пашоў шукаць і знайшоў. Так. Во. Вось гэта добра выглядае. Толькі грошай у мяне на гэта ўсё можа не хапіць. Кіраса. І абутак. І ўсё. І тады я вось гэта прадаю просто назад. А, пачакайце-ка. А няма... Пальчаткі, давайте яшчэ пальчаткі набудзем. Няма скураных, будуць трошкі не тэматычна, але хоць якія. І у яго няма больш нічога, так? У яго толькі браня. І на ремонт. Ну, окей. Трэба было з ім дамаўляцца, каб танней атрымалася, то, блин, я грошай згубіў. Халера. Оп, оп, оп. І прададзім яму непатрэбнае. Чакайце-ка. Не, гэта не... Гэта на мне апранута, зразумеў, гэта паножы вось гэтыя жалезныя. Вось оно у мяне што апранута. Ну, добра, у прынцыпе, няблага. Апрануліся. Тут у тебе шлем футравы упаў. Я магу яго падняць? Я просто падыму. Я просто падыму. Пачакайце-ка. Фізіку дадалі толькі ў Скайрыме, так, з прадметамі? Тое, што ты можаш падняць там прадметы і парухаць яго ў паветры. Гэта ж толькі ў Скайрыме, так? Я не магу зараз падняць прадметы, такі пакласці яго на месца, не? Блин. От у ботах. Ну, зараз ўжо ўвогуле прыкажу, ну, паглядзіце. Мне толькі шлем гэты трошкі напружвае. А так усё добра. Ну, у прынцыпе, мы гатовыя. Я хацеў сабе брані якраз такі, я яе атрымаў. Можа быць, апошнія грошы давайте, можа апошнія грошы на зброю я яшчэ праверым, потому што мне падаецца мой меч поўная херня. Правильно? У нас же больше тут ніякіх крам няма, так? Окей, давайте... О, вітаю. Вы хто такі? Гемелиус Аксиус. Імперцы гэтыя. Я возьму і набуду у цябе, калі ласка, сякера не жадаю. Стальны меч. Не, пачакайце-ка. Стальны кароткі меч. Гучыць як неблага, правильно? Лонгсорд, ён жа по тыпу доўгі меч у сэнсе таго, што ён... не, ён у одну руку. Так, ён у одну руку. Можа быць, просто атакаваць будзе павольней. Круто, што мадэльку можна паглядзець. Я не памятаю такого. По-моему, раней можна было мадэльку глядзець? Нешта не ўзгадываю. Мне падаецца, гэта ў Скайрыме толькі перш не дадалося. У той час, калі не памыляюся, так магла толькі Dark Messiah, а Might and Magic. Ага, окей. Тенікая пенумбра. На іншых страмах бачыў, як цягаюць аб'екты, быццам бы трэба заціснуць Е. Я просто баюся гэта рабіць. Ну ладно. Зараз паспрабую. Давайте возьмем тоўсты, у сэнсе, як ён? Не тоўсты меч, а доўгі меч. А ёсць стальны такі. Стальная клеймора. Не жадаю. Стальны доўгі меч. Вось гэта. Пашкоджанне 4. Гучыць як херня, насамрэч, яму вельмі шмат. Так, пашкоджанне 4 і 4 ў абодвух выпадках. Каштуе прыкладна аднолькава. Ну, давайте стальны возьмем. Набуду за 87 золотых. Не хапае золота. Блин, давайте продам штосьці вось непатрэбнае. Срэбраную вось гэту халерку. Оп. Усё, а гэта былі апошнія грошы. Назад я спрабаваў. Ну, назад дакладна не працую. Давайте я знайду нейкі прадмет. Дзесьці тут у баку, каб я паэксперыментаваць мог. Оп, грыбы знайшоў.
Шукаў прадмет, знайшоў грибы. Не тое. Давайте вернемся ў лаўку. І зараз яна на нас нападзе, таму што я... Не, ўсё. Цішэй. Быццам бы заподозрыла штосьці. Магу! Не, цішэй, успокойтеся. Не, успокойтеся, усё нормально. Як загрузиться? Супротивиться. Оп. І загружаемся. Працуе карцей, толькі ім гэта не падабаецца. На Е, карацей, заціскаеш Е і за Е можна цягаць прадметы. Ну, як убачылі, яны не ацанілі майго танца. Так, коты у мяне... Коты у мяне ўсё яшчэ не на тых месцах, а котоў паказаць не магу. Няма чаго паказваць вам, на жаль. Пазнавата ўсё ж таки падняліся сёння і для іх движу яшчэ. У арыгінале можна было? Я не памятаю. Гэта лепей у чата спытаць. Бо зноў жа, гэта адзін з тых момантаў, які ў мяне можа блытацца з рэальнасцю. Ну, я магу блытаць рэальнасць з вымыслам сваім. Так. Слухайце, міні-карта ёсць. Яна ўвесь гэты час была, мне хутчэй за ўсё патрэбна было проста наблізіць. То бок, ну, глядзіце, вось, можна аддаляць, так? І калі я дастаткова наблізіў, яна перайшла ў рэжым міні-карты мясцовай па тыпу тэрыторыі. Можа быць, і з каналізацыяй тое ж самае было. Добра, давайте праз галоўны выхад у імперскім горадзе і адправімся ў падарожжа наша. Можна тут квестаў нарабіць, тут ужо цэлы горад квестаў, гіганцкая проста колькасць. Розныя дамы, размовы тут ёсць. Ну, карацей, ёсць што пабачыць. Вось, але мы пойдзем зараз па галоўнаму квесту проста таму што падарожжа, ведаеце, прыгода. Ужо вядомае, зразумелае, трэба дапамагчы. Па-мойму, дарэчы, адзінае, што можна тут анлокнуць такое, ну, то бок у гэты момант ужо можна забіць на галоўны квест, але, па-мойму, быў нейкі анлок, які можа быць карысным. Як у Скайрыме больш непрыемна і доўга ён здабываецца. А ў Скайрыме туум свой атрымаць і сілу цмокаў гэта даволі доўгі працэс. То бок, ну, калі вы жадаеце навучыцца туумамі карыстацца, вам патрэбна там да гэтых самых да барадатых гэтых чалаў на гары дабрацца. І гэта працэс надоўга. У Абливіне такой праблемы няма, наколькі памятаю. Тут што у нас? Вось, у Абливіне такой праблемы няма, вы можаце спакойненька сабе амаль адразу забіць проста. Вось, але нешта, па-мойму, цікавае было. Не магу згадаць, што. І, па-мойму, адзін горад. Узгадаў. Гэта анлок не такой па тыпу, як анлок. Гэта сюжэтны анлок. Каб брамы Абливіна адчыніліся. Вось і ўсё. Ну, па-мойму, гэта адзінае, што ты можаш як бы геймплейны моманты такі адчыняеш, але яны ў пачатку могуць наадварот перашкаджаць. У нашым выпадку, хутчэй за ўсё, гэта будзе праблема. Таму што мы пойдзем... Я нават не ўпэўнены, можа быць, зараз гэта дрэнная ўвогуле думка. Мы можам пайсці ў дом, ну, там, да сына імператара, і, па-мойму, тады на яго брамы адчыніцца Абливіна. Чаму гульня называецца Абливін увогуле? Давайте-ка. Можна коня скрасці. Чаму называецца Абливін? Таму што сусвет, Тамріэль жа называецца? Не, Тамріэль гэта каралеўства. Нірн, по-моему, планета уся называецца, так? Я зараз, каб, назву не пераблытаў. Уся планета называецца Нірн. Дык вось як працуе увогуле, скажем так, гісторыя сусвета The Elder Scrolls. І гэта, по-моему, толькі ў Абливіне на гэтую тэму і падымаецца як бы размова, як гэта насамрэч па тыпу працуе. Існавала, альбо расказваецца і ў Моравіндзе нават. Ну, я ўжо не памятаю, карацей. Заснаванне сусвету. Ёсць гэты самы, існуе... Раней існаваў толькі Абливін, то бок месца, дзе толькі дэманы, лорды, карацей, пекла заўсёды. Паўсюль пекла. Абливін гэта літаральна пекла. І... Так, калі доўга цягнуць з галоўным сюжэтам, у Кватчы прыходзілася з высокаўзроўневымі дайдрамі біцца.
Окей, ну такое можа быць, але табе ўжо ў пэўны момант становіцца похрен. Калі дастаткова зацягнуць. Дык вось, увесь сусвет быў пеклам. Усё навокал усё пекла. І некаторыя з даэдра, то бок гэта якраз такі дэманы, так, яны вырашылі такія: слухайце, а давайте-ка мы зладзім сабе, упарадкуем гэты хаос і ну вось гэтае пекла і зробім сабе куток для сябе. Ну па тыпу такія, ведаеце, сепаратысты, карацей, у дэманаў. І яны стварылі сусвет, яны абмежавалі свае, ну па тыпу планы існавання, яны аб'ядналі ў адзін і забаранілі яго, закрылі яго ад дэманаў, ад іншых даэдра. І зрабілі сабе сусвет па свайму жаданню. І ў выніку гэтыя даэдра, якія насамрэч дэманы, з'явіліся 9 багамі мясцовага сусвета. Там можна пакланяцца розным, яны называюць іх просто 9, і ў іх ёсць розныя імёны, там акатошы, розныя там, ну карацей, хто памятае назвы багоў, той памятае, я не памятаю. І даэдра, у выніку даэдра як бы сталі багамі мясцовага сусвета, і усе як бы залежаць ад іх волі і жадання. Пры гэтым яны самі умешваюцца ў падзеі ў сусвеце, толькі не напрамую, таму што яны ўсё яшчэ істоты як бы, я не памятаю, што з імі стала і чаму яны па сусвету не ходзяць, але яны на яго вельмі актыўна ўплываюць, яны прыглядаюць за сваім жа сусветам, які стварылі. Вось, і гэтыя 9 багоў, яны якраз такі з'яўляюцца даэдрамі. У Скайрыме ёсць не, пачакайце, Катош, гэта якраз такі той чэл вікінг, так? Са Скайрыма. У Скайрыме падымаецца трошкі канфліктная сітуацыя таго, што адзін з іх з'яўляецца чалавекам. Ну, у пэўны момант. І як бы ён не такі, не на тым жа ўзроўні, што і даэдра. То бок ён як бы, не гледзячы на тое, што ён смяротны быў як бы створаны багамі ў самым пачатку, насамрэч ён як бы, ну, па меркаванню некаторых ён не павінен быць адным з багоў. Ось. Такая нейкая такой рэлігіёзны канфлікт. Калі я ў ім нешта наблытаў, я выбачаюся. Я, як памятаю, расказваю гісторыю. Шагарэлі учора пайшоў гільдію злодзеяў адразу выконваць, у яго ўсё адно брамы былі. Ага, окей. Добра, вітаю. Дэнджер'янчык, вітаю. Колькі лорных памылак? Ну выбач па-азерскі, ну выбач. Як памятаю. Я лор, апошні момант, калі разбіраўся ў лоры сусвета, гэта у Скайрыме 13 гадоў назад. Ось тады мне гэта цікавіла, я разбіраўся. Я зараз па памяці пераказваю літаральна тое, што памятаю з Аблівіона з 20-гадовай даўніны і з Скайрыма 10-гадовай даўніны. Трошкі памяць падводзіць. Калі можаш выправіць мяне, калі ласка, пішы. Ну, па тыпу, пішы, у чым я памыляюся. Я буду толькі шчаслівы, таму што я сам гэта... Я спрабую, ведаеш, для тых, хто ўвогуле не ведае, што адбываецца, хоць прыкладна нагадаць. Гільдыя злодзеяў, дарэчы, вось там, спойлер. Я туды не пайду зараз. Вёсачка, адкрылі вёсачку. Нам далёка яшчэ, нам тупаць і тупаць да горада. 900 крокаў цэлых, уяўляеце сабе? Корол. Так, брума. І вось он квач. Бачыце, квач адзначаны падазроным знакам. Нешта не так з квачам. На жаль, сюжэтная як бы частка Аблівіана даволі сумная. Ну, яна, калі нехта, ну, камусьці сумна было ў Скайрыме рабіць, то у Аблівіане яна месцамі крутая, а месцамі просто большая частка яе, гэта насамрэч табе кажуць: о, дэманічныя брамы адчыніліся паўсюль. Зачыні пэўную колькасць брам, каб браніць гарады. Усё, вось ваша асноўная сюжэтная як бы частка. Больш я чамусьці яе запомніў толькі. Астатніе я памятаю толькі сустрэчу з клінкамі і канцоўку. Усё. Так, пачакайце, які мне шлях абраць? Во сюды, у гэтым направо. Пачатку паўсюль было не пекла, а нішто. Добра. А далей, што было? Я памятаю, што пекла было раней за сусвет гэтага самага. За сусвет самого Нірна. Нірн жа, правильно? Я ўсё яшчэ не блытаю, правильная назва, так? Я жадаю вось на тую гару забрацца, я не памятаю, што там. Што там за вежа такая.
Мы ідзем, ідзем. І я памятаю, вось гэтая дарога, так? Гэту дарогу я яшчэ прыкладна памятаю. Дарэчы, яна выглядае, ну, я складана узгадаць. Але дзесьці тут быў камень, з-за якога, я не падаецца, зараз да яго набліжаюся, гэта ён і ёсць. З-за якога бандыт можа выйсці. І вось як я вам тлумачыў, калі гуляць, як я гуляў тады раней, тут выбірае, вось, бандыт такі. Ты, блин, нават не будзеш са мной размаўляць? Чаму рэлі бандыты? У вас ввогуле ніякай сур'ёзнасці не засталося. Так, я зразумеў. Мне падаецца, блин, я зброю не замяніў. Так, зброя. Доўгі меч і яго на хуткі шорткацік. У нічым сфармавалася сутнасці Эд-Ада. Ні халеры, ты там ужо паехалі. Я пра вельмі кароткую версію расказваў, так? Так, ну меч не значна лепей, я скажу. Але трошки, адзін пашкоджанне ён лепей для мяне. Так. Мне патрэбна яшчэ здароўе. У мяне ж няма нічога такога, так. Ну, давайте зробім зелля. Самы час зрабіць зелле, разумееце? Дзе яно там? Рыштунак. Не, яно атрымліваецца ось алхімічнае. Нельга, калі ворагі паблізу. Шкада, я бы зараз зелляў нарабіў. У мяне ж зелля ў лячэння няма. Это я так у лес неўдала, так? Зараз мяне і заб'юць? Ну, добра, я захаваўся літаральна перад гэтым. З такім злачынцам, як ты, нават бандыты не размаўляюць. Адзін з Этада, Лорхан, падначыў іншых стварыць Аурбіс. Пачакай. Этада, сутнасці, фармаваліся сутнасці Этада. Гэта богі, так? Я правильно зразумеў, не? Так. Так, мне падаецца, перамагаем, нормально. Нават без зелляў. Нормально, перамаглі. Шчыт дае 1 абароны, так? Мой шчыт дае 4 абароны. Ну, усё відавочна. Штаны... Скураныя. Во, давайте. Скураныя, мне падаецца, лепей, чым маё, так? Няўжо? Кіраса 7. Не. Скураное лепей за гэты самае, за просто... Як гэта, футраныя горш за скураныя. Лепей скураныя набываць. Так. Вітаю, Алексей Август. Асноўны сюжэт усіх гульняў альтанкі досыць слабы і кволай. А як справы ў Абливіне з гільдыямі? Цікавыя нізкія... На мой погляд, у Абливіне найлепей гільдыі, чым у Скайрыме. Большасць гільдый у гэтым самым. Гільдыя байцоў лепей у Скайрыме, дакладна лепей, 100% лепей. Гільдыя магаў лепей у Абливіне, ну, по майму меркаванню, гэта там спрэчны трошкі момант. Гільдыя злодзеяў 100% лепей, просто на галаву вышэй, чым у Скайрыме яна лепей у Абливіне, то бок тут яна лепей. Давай я лепей буду казаць, каб я назву, можа я назву ўжо наблытаў. Тут гільдыя злодзеяў лепей, гільдыя магаў лепей, гільдыя байцоў горш, наколькі памятаю. Не памятаю дрэнна гільдыю байцоў тут. Хто у нас яшчэ? Братэрства плюс-мінус. Чымсьці гэтае братэрства лепей, а чымсьці горш. Месцамі гэтае лепей, месца гэтае братэрства горш. Я не мам... Якія яшчэ у нас гільдыі засталіся? Усё? Я ўсе назваў. Не, ну іх жа не 4 было, іх жа было больш, не? Зброя псуецца, так. Так, боскія сутнасці. І Аэдра, і Даэдра, і Магнаджа, гэта Эд-Ада. Добра, богі, карацей. Ну, скарочана. Ну, гільдыі бардаў, выбачце, як ёсць. Бандыты я абабраў, малайчына. Дзесьці паблізу ёсць пячора нейкая. Міма яе праходзім, літаральна 120 крокаў там напрамку. Давайте раслінкі працягваем збіраць.
Давайте алхіміяй трошки позаймаемся. Пакуль мы тут отрыкаемся яшчэ. Я жадаю сабе, у першую чаргу мяне цікавіць лячэнне, так? Ой, бляха, з'еў. Не тое. Так, мяне цікавіць, што ў нас ёсць? Здароўе, і там яшчэ адно са здароўем было, так? Вось ты дзесьці. І сілу вяртаеш. Пашкоджвае здароўе. Вось, здароўе ў першую чаргу створым. Потым, по-моему, можна было просто абраць па эфектах, альбо гэта скарымаўская прыблуда. Так. Вяртанне фатиг. Ось. Ой, блин, продолбал так. Ты... який ж незручний інтерфейс. Болюча мне. Так, фатиг. Ось. Втомленість. Ёсць. Потым яшчэ працягваем фатиг. Далей усё яшчэ паляпшаем, мне патрэбна ведаць больш. Чаму блакітна адчынена? Цікава. Яно адзначаецца, каб я ведаў, што гэта супадаючы эфект. Просто паляпшаю, таму што паляпшаю сабе алхімію. Таму што шмат гэтых самых штук і Endurance, Agility, Disease, ось, Restore Fatigue. Гэта самае проста зеллі, якія можна зрабіць. На іх мацуюся трошки. Усё. Я, у прынцыпе, зрабіў, што можна было. Вярнуць сілу. Пашкодзіць інтэлекту. Не, гэта здароўе тады вяртае. Давайте сэканою. Гільдыя байцоў, здаецца, гэта на арэне выступаць. Ну тады херня. Самая херовая гільдыя ў Абливіоне. Гільдыя байцоў ні аб чым. У Моравіндзе лепей, у Скайріме лепей. У Скайріме ўвогуле ачмурэнна. З гісторыя пра гэтых самых, як яны, кланы гэтай, карацей, каб вам не праспойлерыць, у чым сутнасць гільдыі. Вось. Яна не зусім звычайная гільдыя байцоў, але яна весёлая. Яна значна лепей. Некаторыя з этада паверылі ў план Лоркана, а некаторыя не. Так. Яны... Пачакай, мне падавалася... Ну ладно, давай працягвай, расказвай. Гільдыя байцоў гэта не арэна. Добра. Просто, зноў жа, памяць такая. Што вы кажаце, я таму і давяраю. Так, гэта тады прыбяром. Гэта нам не падыдзе. Дзесьці тут пашкодзіць, вось. Мяса. У нас гэтага мяса да халеры. Яго ў першую чаргу патрэбна. Ёсць. Дарэчы, гэта можна ж яшчэ накладваць і на мячы, і можна аслабляць ворагаў. Гэта мы будзем рабіць. Пашкоджанне. Так, мяса не атрымаецца, а вось пашкоджанне здароўю атрымаецца. Атрута. Вельмі слабенькая атрута, але можна рабіць. На сябе, пачакайце-ка. Як рабіць? Можна ж было накладваць атруту на сваю зброю, так? Вось гэтая штука. Не, гэта ж нельга на зброю просто. Вось Damage Fatigue. Яна просто на сябе па тыпу, але я жадаю як атруту. Альбо гэта толькі ў Скайріме было. Так, ёсць нейкая выкінуць. Дэталі, не ведаю, блин. Не, просто меч. А гэта у нас просто аглядзець, і вось яна атрута. Я не жадаю яе выпіць. Я жадаю яе накласці. Так. У Абливіоне ў гільдыі байцоў трэба змагацца з іншай гільдыяй, якая забароненыя рэчы з арганянскага дрэва варыць, каб іх чальцы былі моцнымі. Даволі цікавы сюжэтам. Не памятаю раёна. Вось реально просто 0. Можа быць, я і не рабіў. Не, я рабіў усе гільдыі. Я памятаю, я рабіў усе... У Абливіоне я ўсе гільдыі зрабіў. І я просто не памятаю. Але хай гільдыю байцоў я рабіў апошняй, і мне ў памяць урэзаліся канкрэтна братэрства і гэтыя, і злодзеі. Лепей за ўсё, потым магаў я рабіў. Хутчэй за ўсё байцоў я пакінуў на потым.
Ту-ду-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пацук. Ту-ду-ру-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Не трапил. Оп, трапил. Паляўнічы нахрен. Хто мяне заўважыў? А ё-моё, ты адкуль узяўся? Скамп. Што з тобой не так? Блин, не халера ты моцны. Магчыма, гэта самая добрая ідэя зараз бегчы ўвогуле ад яго. Только не говорите мне, что он не один. Откуль ты взялся? Пачвара. Ау. Где ты там маленький, блин, я тебе за шчыта не бачу. Так, добра. Лячэнне яшчэ пакарыстаемся. Магія лячэння у нас такая сабе. Ну і костка ў яго ёсць. Так. Я звычайна адразу пачынала з байцоў, бо іх можна грошыкаў наварыць і прамацавацца на старце. Ага. Я памятаю, што гільдыя байцоў у Моравіндзе была асноўная па тыпу самая простая гільдыя для пачатку. Там пэўны момант станавілася складана, але ты калі жадаеш падзарабіць сабе грошыкаў базава, то вось якраз такі гільдыя байцоў для самага базавага персонажа відавочны варыянт. І я прыкладна так і пачынаў у гэтым самым. А гільдыя і наадварот, гільдыя злодзеяў, напрыклад, самая непрыбытковая халера у Моравіндзе, то бок карацей прасцей проста пайсці быць добрым чалам, там баяром, і гільдыю тую гільдыю і рабіць. Вось я так і рабіў, а вось у Аблівіяне я не памятаю, зноў жа, я не памятаю, як я грошы зарабляў у Аблівіяне. Па-моему, не падаецца алхіміі зарабляў. Форт Эш адчынены. Тут по тыпу можна уніз... тут яго захапілі мясцовыя. Не будзем мы гэты форт кранаць. Можа, таму тут і гэты самы імп гэты быў скамп. Таму што тут дэманы унізе. Каб стварыць сусвет смяротных Аурбіс, ім давялося ўкласці ў яго ўсю сваю моц, назаўжды звязаўшы сябе з ім і стаўшы менш магутнымі. Магнус распрацаваў чарцяжы Нірна, але Лорхан усіх падмануў, не стаў укладаць сваю моц. Ого, не халеры там падманы такія. Дзіўна, што ў гэтым рэмастары не перапрацавалі традыцыйна нязручны інвентар скруткаў і фалаутаў. Дык не, наадварот, глядзі, у гэтым самым незручны інвентар у Аблівіяне, на мой погляд, быў заўсёды інвентар зручней, чым у Скайріме дэфолтны, так? І ён зручней, ён дрэнны, ён усё яшчэ халера дрэнны, але ён лепей быў. Просто лепей, чым тая херня, якую яны потым зрабілі. А чаму яны зрабілі такі інвентар, як у Скайріме, мне не зразумела нахрен увогуле. Так. Я туды скокнуць магу? Мне навошта туды скокаць, так? Зараз распрыжка. Чекайте-ка. Оп, распрыжка. Ха! А потым пабеглі і такія ха! Добра. Навошта я гэта зрабіў, я вам не магу патлумачыць. Просто таму, што скокі ў гульне мацуюцца. Вось таму я гэта зрабіў. Іх можна мацаваць. Зараз мы сабе акрабатыку, памацуем. Акрабатыка ў гэтым самым Моравіндзе ўвогуле імба. Я не ведаю, вельмі крутая штука. Ты потым скочыш як конь з будынкі просто наверх. Я не памятаю, ці сапраўды гэта тут, но, по-моему, не настолькі абсурдна там становішся просто кузнечкам, коннікам, і не улятаеш кудысьці ў нябёсы. Конечно, бескарысна ўсё. Тут же руду нельга збіраць, так? Мне гэта кірка нахрен не патрэбна. Возьму я яе з сабою, просто таму, што люблю насіць смецце з сабою. Так, гэта пуста. Класна, што на мінімапе падпісваюцца лакацыі, да якіх ты набліжаешся. Вось гэта так, гэта добра. У той жа момант гэта было вельмі лютым спрашчэннем, якраз такі, таму што ты ведаў заўсёды, што дзе, то бок, скажем так, гэта спрашчэнне, але я тады вельмі быў супраць любых спрашчэнняў, я быў такі па тыпу хардкор, абавязкова, вось такі гулец я быў, і, у прынцыпе, зараз я ўжо расслабіўся, ад сябе ад'ебаўся, і... Хто такі? Ты які вы паглядзіце-ка, сціплы бандыт. Ён такі, мяне заўважылі, пайду-ка я за каменчык забягу, схаваюся.
Так, ти бандит? Ти ж бандит. Pay up or Так. else. Заплати, альбо отримаєш. Ні, Actually, that's the way this one prefers it. давай, Каджит. До речі, це не просто бандюга, це вже по типу підмацований бандюга. А, у його ефект некий на зброю. Я сподіваюся, ти один, тому що ти жорсткий некий. Поглядите на його здоров'я після моїх атак. Oh, what's the matter? Is the baby gonna cry? Блін, він жорсткий. Зелье. Не, давайте заклёнами покуль поспробуем. Так, давай, атаку проведи. That the best you can do? Нагадываю, я гуляю не на стандартной складанности, это подвышенная складанность. Не самая высокая, потому что самой высокой у навод у этих самых была абсурдная ситуация у канализации. Там перші два пацуки без шансів їх було перемогти увогуле. Амаль без шансів, я думаю, треба. А там треба літерально використовувати не звичайну систему бойки, а ламати ворогів. Ну, каб яни тобі. Так. Оп. Так. Так. Мені так довго з ним намагатися. Давай. Так. Я все ще не перемагаю його, як ви розумієте. Ну, я якби у мінус іду. Ау. Мені не нельзя пропускати ні водного удара до його. Інакше кабзда. Ау! Ау! Два удара пропустив. І це мені кабзда зараз буде. Дайте качатку чи ні. Так, гляджу на годинник, нам бы уже скончивать. Давайте, здоровье, лечение. Я ну не мгновенное. 3 пункта за 10 секунд. Так, зелье яшчэ. Ау, помылился. Так, может быть, и вытягну навод. Ну, да, гэта, на жаль, два зелья уже сышло, так что это может быть вельми у мінус мне сойсти. Так, ёсць. Лячэння у мяне больш няма. Магію, вяртанне магії. 50 пунктаў ёсць. Магія лячэння. Мне зброя амаль зламалася. Так, так, так. Лячэнне. Зараз усё можна прадзябаць літаральна ў 2 удары. Так. Трэба будзе паспець палячыцца. У мяне ёсць яшчэ зелле маны. Няма. У выніку бяром тады. Вось гэта 10 яно было. Заклёнуў усё яшчэ. Ледь-ледь перамагаем. Гігантская просто колькасць ресурсаў на яго сышла. Разламаў шчыт. Падаецца. Добить. На апошнім хітпоінті літаральна. Уф. Уф. Вітаю, Алексеевич, бро. Вітаю. Так, і гнію його кидає. Да блін, я ж не відьмар. Так, я пропустив. Так, я шмат пропустив.
Добры коцік, Магнус дагадаўся аб ягоным падмане і ўцёк з Аурбіса, прабіўшы дзіру ў пустаце Абливіяне у Этерус. Так з'явілася сонца. Зоркі — гэта дзіры меншага памеру, якія прабілі паслядоўнікі Магнуса. Праз гэтыя дзіры у Аурбіс з Этериусу патрапляе магія. Магнус і ягоныя паслядоўнікі завуцца Магнадже. Не халеры сабе, калі ты пачаў распавядаць пра багоў, я такі, я гэта памятаю прыкладна, так? Таму што проста і даўно было, я гэта забыўся ўжо. Вось, і пра стварэнне, прыкладна, пра сонца я ні халеры не памятаю гэтага. Я памятаю, што падстава была нейкая ў багоў, і я проста вельмі кароткі варыянт пра Абливіон распавёў, які коротка ў Абливіне самім тлумачыцца. Вось, і ўсё. Бандыт з вялікай дарогі. Да блін, я ледзь выжыў ад яго. Ён яшчэ і палепшаны нейкі. Мегапаязерскія. Ты ж Эд-Ада, то бок богі, што засталіся, завуцца Аэдра. Яны стварылі гэты сусвет, таму яны ягоныя богі, але пры гэтым яны згубілі амаль усю сваю моц. Ён таго варты? Глядзі, любая бойка, у сэнсе, хто варты, лор альбо бандыт. Бандыт варты, таму што ўсе дзеянні, якія я раблю, яны мяне паляпшаюць. Гэта важна. І тое, што я раблю, і гэта адначасова мяне мацуе, я станаўлюся мацней. Вось, лепей валодаю здольнасцямі. На жаль, мне прыходзіцца карыстаць шмат рэсурсаў, каб хоць кагосьці перамагчы. Такі шлях. Тыя тада, што не ўдзельнічалі ў стварэнні Аурбіса, завуцца Даэдра. Не, глобальна я як бы не памыліўся, так? То бок, былі адны і тыя ж богі, і яны у выніку падзяліліся. Адныя засталіся ў Абливіяне, а другія засталіся ў гэтым сусвеце, стварыўшы гэты сусвет, правильно? То бок, глобальна я ж там не слусіў. Так, я вельмі спрасціў гісторыю, і тым больш, што дэталяў уже не памятаў ні халеры. Так, я пачуў нейкі гук. А малаткоў я сабой ужо ўсё, я ўсе малаткі прадзяўбаў. Так, усе ремонтныя малаткі для ремонту я прадзяўбаў. А шчыт у мяне ўжо ніякі. Як ён там? А ён як бранялі? Не, пачакайце-ка, дзе ён? Вось ён. Разбіты ўжо. Такое. Так, але ж мы на яго страцілі столькі, што зараз з голым падхосцем давядзецца бегаць. У нас няма нічога. У нас няма рэсурсаў ніякіх. Калі што, калі мы дойдзем да горада, я не памятаю, што гэты горад дае. Мне падаецца, ён пачынае ланцужок, як мы падарожнічаем у Квач. Не? Нешта такое. Альбо мяне проста прыйдзе і чэл такі, адпраўляюся карацей у Квач. Вось такое прыкладна. Не памятаю, у чым сутнасць квеста. Так, вельмі, я памятаю рандомныя факты 20-гадовай даўніны, ведаеце, вось такая халера. Это што за дом? Я назваў Аэдраў Даэдрамі. Не. Як я жыць пасля гэтага буду? Не, як бы я разумею. Я, напрыклад, забыў назву Аэдра. Я памятаў толькі Даэдра. І для мяне яны ўсе Даэдра. Тады, па такой логіцы, каб хоць нейк распавесці ідэю. Турум-тутум. Тут чалавек сабе вырошчваў. Тутум-тутум. Так. Злы красивый. Выбач, я не хотел. Не. Выбач. Так, это яны мяне дакладна просто ушатаюць удвоіх. Я аднаго ворага перамагчы не магу нормально. Нахрен ідзіце. Гэта злобны фермер, карацей, я у фермера усю эту самую мурку скраў. Здароўе яго, дарэчы, не таю, каб шмат. Толькі, вось, заб'юце на мяне ўсё роўна. Нахрен бяжым. Нахрен назад. Ахоўнік, ратуй. Ратуй. Мужик. Ратуй мяне. Там злыя людзі. Опа. Ён просто... Вы бачылі розніцу маю і ахоўніка звычайнага, так? Вы бачылі гэтую розніцу? Он просто падбягае, у лычы яму з размаху наносіць.
І ўсё, і навошта я тут? Якія нахрен абраны, я тут. І першапачаткова айдраў было 8, а не 9. Ага, 9 бог Талас не айдра. Ну, вось гэта я спрабаваў патлумачыць, што ён быў чалавекам просто. А потым здзіўляюцца, куды знікла ўся гародніна. Ды не ведаю, якая гародніна? Пра што? Я шоў міма, нікога не кранаў. Бачу, расце ў зямлі морква. Што мне з ёй рабіць? Не пакідаць жа просто так яе ў зямлі, правильно? Забрудзіцца яшчэ. О, бачыце? Не, фермерам я, вядома, пакіну. Ну, я ж не злодзей які, правильно? Усё будзе добра. Ну, вось, я ўзяў толькі невялічкую частку ураджая морквы, так? Вось гэтага будзе нормально, ну, вось. Зато якая прыгожая зямля, бачыце? Прыгоженька. Давайте яшчэ дапаможам з гэтым. Ураджай дапамагаю прыбраць, вы разумееце? Чалавек нарасціў тут, а не збірае. Оп, оп. Вы разумееце, як я алхімію мацаваў, так? Ну, ёсць злодзеі, якія абкрадваюць там банкі, так? Ёсць злодзеі, якія там на дарозе, вось як злосныя, вось гэтыя нападаюць на мяне, так? Злачынцы гэтыя непрыемныя. А ёсць я, які майстар па крадзежу, блин, морквы ў фермера ўначы. Ён такі з раніцы выходзіць, там ні халеры просто на агародзе няма. Як тебе падабаецца анімацыя квантавага сціскання гародніны, калі яе падбіраеш? Ну, не вельмі шчыра. Мне падабаецца больш, калі яна просто бярэ і знікае, як у Скайріме, напрыклад. Ну, таму што я не жадаю, каб мне анімацыю паказвалі, шчыра, увогуле нахрен ідзе. А вось гэты момант квантавага сціскання, ён сапраўды дзіўны. Во, невялікі манастыр. І тут павінны быць гэты чэл Джофрі, пра якога гаворка была. Поехали туды, куды па квесту. Зараз. Я спадзяюся, гэтай грубы ніхто шукаць не будзе зараз. Джофрі, ты дзе? Цяжка быць лутагоблінам, так? Я капусны злодзей з Kingdom Come Deliverance 2. Я і буду тим самым капусным злодзеем. Вельмі здзіўлены выглядаў. Гэта моя асабістая справа. Наверсе? Добра. Дзе там? Дзе? О, Джофрі. Слухай, імператор дапаслаў мяне, каб я знайшоў цябе. Ці я веду нешта пра яго смерць. Я быў там, калі ён памёр, мы ўвогуле не палімся, так? Я памёр. Я спрабую. Ён даў мне амулет. Даем амулет. Ну, глядзі. Мы былі ў турме. Зараз яму патлумачу. Глядзі, сядзеў я ў турме. Да мяне прыйшоў імператор і аддаў мне свой амулет. І сказаў ісці да цябе. Вось. За колькі, ты думаеш, можна загнаць гэты амулетик, Джофрі? As unlikely as your story sounds, I believe you. Only the strange destiny of Uriel Septim could have brought you to me carrying the Amulet of Kings. Зусім не падазроўны персонаж. Так.
His meaning is unclear to me as well. The Emperor seemed to perceive some threat from the demonic world of Oblivion. The Prince of Destruction, Mehrunes Dagon, is one of the Lords of Oblivion. But the mortal world is protected from the Daedra of Oblivion by magical barriers. Так, наш свет оборонены от Обливіна, і як же нам Обливін погрожає? Only the Emperors truly understand the meaning behind the rituals of coronation. Угу. The Amulet of Kings is ancient. Saint Alicia herself received it from the gods. It is a holy relic of great power. Зараз ачмурить, який спойлер, може бути. Угу. При коронації імператор йде у імперський город і запалює огні з ним. It may be that the dragonfires protected us from a threat that only the Emperor was aware of. Ну, і атрымліваецца, калі не запаліць новыя гэтыя самыя агні, то Обливін можа абрушыцца на гэты свет. Літаральна, уся завязка навакол гэтага амулета і смерці імператора. Імператор памірае, новага нашчадка імператора няма, і мы адзіны, хто можа ўзяць і па-перша, нам патрэбна зайсці нашчадка імператора, таму што ў яго у крыві цмокава кроў. Ну, ён, карацей, нашчадак па тыпу цмокаў, нешта такое. І гэтым амулетам ён можа падняць бар'ер заслоны, які абараняе як бы сусвет, па-мойму, ад усяго гэтага. Ну, нешта такое там, брутальнае вельмі ў канцы бойка. Ачмурыная канцоўка ў сюжэтцы. Вось, але ўсё роўна галоўная сюжэтка слабаватая ў параўнанні з тым жа Скайрымам. І гэта я кажу вам як чалавек, які не адолеў сюжэтку Скайрыма, таму што мне было сумна. Я да гэтых седых не мог дабрацца нават, ну, вельмі доўга. Шмат гадзін прайшоў, і толькі потым да седых дайшоў, каб тум сабе адчыніць. Ну, магія антыматэрыі, я спецыяліст па ёй. Сяджу я такі ў турме, за што не скажу. І тут да мяне ў хату заходзіць імператар Урэль Септым Сёмы. Так, літаральна наша версія падзей. I am one of the few who know of his existence. Many years ago, I served as captain of Uriel's bodyguards, the Blades. One night, Uriel called me into his private chambers. A baby boy lay sleeping in a basket. Uriel told me to deliver him somewhere safe. He never told me anything else about the baby, but I knew it was his son. From time to time, he would ask about the child's progress. Now, it seems that this illegitimate son is the heir to the Septim throne, if he yet lives. Где мне знайсціся на імператора? He serves Akatosh in the chapel in the city of Kvatch, south of. І вось ён адпраўляе мяне ў Квач, у гэтым як бы. If the enemy is aware of his existence, as seems likely, he is in terrible danger. And please, let me know if there's anything you need. My resources here are limited, but I will help in any way I can. Добры мужик, дамовіліся. Шмат чаго можна ў яго спытаць? Да халеры, насамрэч, просто гіганцкая колькасць. Waste no time. You must find Martin before the enemy does. Мне бы у ідэале здабыць сабе рыштунак для гэтага самага, для алхіміі. Толькі у ідэале бясплатна. Мужик, не даш мне на час ось гэта ўсё, не? Усяго-то 3 прадмета. Ладно. Агулам, давайте так. Ремастер, гульня, у прынцыпе, тое, што я памятаю. Яна такая ж, якой я яе памятаю, яна, падаецца, такой была. Я разумею, што графіка палепшылася, але агулам гэта тая ж самая гульня, яна в ремастеру выглядае файна. Як бы, можа, няблага было б час ад часу яе, ну, заходзіць. Гэта, вядома, не тое, што я буду стрыміць рэгулярна, мы будзем праходзіць яго. Вось, мне проста хацелася зацаніць яго з вамі, паразмаўляць на тэму Обливіана, таму што падабаецца серыя. І, ну, хацелось бы больш, але ў той жа момант гэта ўсё роўна тая ж самая гульня, якую ўжо праходзіў, і я думаю, што мне, можа быць, там, праз гадзін 10 у ёй стане самотна просто. Вось, такое вельмі магчыма. Добранька, я буду пакраху скончваць. Зараз будзем глядзець, хто ў нас чым займаецца. Я буду вас перадаваць далей. Заўтра мы будзем гуляць у першага ведьмара, працягваць, а ў панядзелак працягнем Алана Вейка другога. Так, у нас зараз, я бачу, Руді гуляе у Клэйр Абскур, і Курыс Ілюзія гуляе у Hollow Knight. Я до Курысу учора адпраўляў вас, мне падаецца, калі я не блытаю. Не, да Лілзоркі я учора, пазаўчора я да Курысу адпраўляў. Я вас сёння да Руді накірую.
Ось. Доброго вам дня, добре попрацювати, хто працює. Хто гультайнічить далі, відпочивайте. Так, почекайте-ка. Тодді? Тільки почав, або що? Чому мені його не показує у списі? Так, Тодді, давайте я вас до Тодді накерую. Ён літаральна Skyrim на Skyrim будзе, ён на самом пачатку зноў жа то же самае праходзіць. Калі жадаеце, завітвайце да Руді, завітвайце да Курысу, давайте, можа, я вам те самае скіну. Так, як там шатаут? Шатаут. Курысу ілюзія. Я спадзяюся, назву правильно напісаў. Там 2L. Starfield фу, Oblivion у космосе 23 год, Oblivion у 25-м, а чаму рэальна ўсё, як я памятаю. Ну, вялікая розніца. Ну, гэта гульня ўсё яшчэ маральна састарэла. Ну, яна ўсё яшчэ маральна састарэўшая, і геймплей, які не змяняўся ўжо шмат гадоў. Я шатаў адкінуў ілюзіі, Рудзі, я думаю, вы і так на яго падпісаны. Калі вы не падпісаны, я не ведаю, што вы робіце ўвогуле тут. Рудзі гейм, я ўсё роўна кіну шатаут. А блин, мне трэба 2 хвіліны, каб я магу кінуць шатаут. Так што вы бачыце, я буду вас просто накіроўваць да Тодді. Завітвайце да іх усіх. It is a nice place, and you're right about Talisman. I hear you. Stay safe. Адпраўляю, пачынаю рэйд. Ляцім да Тодді. Ён зараз самы пачатак праходзіць. Лідарэн тое, што я сам праходжу зараз. Зараз пагляджу, як там чатку сабе адчыніць трошкі, а то пакуль я рэйд адпраўляю, ні халеры чытаць не магу. Яны як перарабілі інтэрфейс рэйда, ўжо не бачу ні халеры чата ў гэты момант. Добрага вам дня. Побачимся.